З прыемнага пачытаў коміксаў нармальна так. Здаецца, апошні месяц толькі гэтым займаюся. Прычым раней я не пераварываў супергероіку, цяпер я чытаю Marvel, Unlimited, вось. Я не разумею, як ты гэта А ты можаш. спрабаваў? Бо разумееш, мяне супергеройская тэматыка ўвогуле ніяк яна мяне абмінула вельмі даўно. Вось мы адзіная супергеройская тэматыка, якая мне пакуль што цікава, гэта серыял The Boys. Мы яго пераглядаем зараз, пацаны. Вось. А вось DC, Marvel і ўсё таму астатняе, нават Дэдпул, я такі, што за Дэдпул, дзе, што, куды, ну, фільм клёвы насамрэч. Але я, ну, мяне вось сябар мой, найлепшы сябар, ён пісаецца ажно ад марвелаўскага, ад усяго. Ён глядзеў, напэўна, ўсё, што толькі ёсць. Яму вельмі спачуваю. Там просто трэба столькі Ну, вось. гаўна паглядзець. Ну, насамрэч, так, ну, гэта ж, цэлы канвейер. Гэта, па сутнасці, коміксы, толькі... Ну, кінакоміксы. Ну, кінакоміксы, вось. Там ж можна, ну, там палёт фантазіі, там і Дэдпул з'яўляецца, і гэта, як это, паралельны сусвет, як у Спайдермене, так? Гэта ж можна развіваць і развіваць і развіваць. То бок там база такая, што я-маё. Я гэта разумею, але... Не заўжды можна запусціць любую гісторыю проста ў гэтым метаверсе, у якім-небудзь прыдумаць сабе альтэрнатыўны сусвет, як і зараз запускалі гэтую фантастычную чацвёрку. Ну, вось. Не, файна, у мяне было... Ведаеш, якія ў мяне былі коміксы ў маім дзяцінстве? Бурзонікі. На беларускай мове, неяк звязана з гуртам Бурзум. Там тыпу Варк-Вікер не спаджигае царкву. Абсалютна не. І вось, дарэчы, я сам сабе нагадаў спытаць бацькоў, адкуль, бо ў мяне беларускамоўнага у дома, ну, было не тое, каб шмат, яго было мала, але яно было. І адкуль яно было, я паняцця не маю. Бо у мяне бацькі, па-першае, яны да беларускай мовы ніякім чынам не ставіліся. Гэта першае. Па-другое, да коміксаў ім як да Китая ракам. Адкуль у мяне былі, коміксы на беларускай мове дома, я дагэтуль не разумею. Выпадкова. Коміксы Бурзонікі. Ну, то, што яны купілі гэта, я вельмі сумняюся. Мяне ў дзяцінстве адзіны комікс, які быў, гэта, дарэчы, чаму я зараз чытаю «Зорныя войны». У мяне быў комікс-адаптацыя першага, ну, атрымліваецца, гэта зараз 4-й эпізод «Зорных войнаў», першы эпізод арыгінальнай трылогіі. Ён у мяне быў у выглядзе комікса, здаецца, вось, як стандарт на 28 сторонак. І я нават спрабаваў знайсці гэты комікс, гэтых адаптацый коміксных фільмаў, іх вельмі ж, потому што калі Lucasfilm знялі арыгінальную трылогію, яны там спачатку спрабавалі запусціць серыялы, але не вельмі паспяхова. Яны запусцілі коміксы разам з выдавецтвам Dark Horse. Вось. І яны былі максімальна паспяховыя, і яны былі максімальна лораныя, і былі яны дарослыя. Тыпу, там коміксы, там, ебля, крывяка, наркотыкі, вось, усё, што можна. Ну, ладно, еблі там не было, но, тыпу, яны такія. Але вельмі хацелася. Калі ты памятаеш, вось, напрыклад, калі глядзеў «Зорныя войны», там Лея Аргана, быў момант, калі яна была, ну, тыпу, лічы амаль у бікіні, калі яна была у плену у Джаба Хата. У нейкім фільме яна там была. Так. І вось такога там вельмі шмат. Там вельмі шмат сексуалізацыі. Нормально. І ўсё такое. І я вось зараз тое, што чытаю, гэта Star Wars Legacy. Магчыма, спадабаецца, магчыма, паспрабуй. Гэта вось цалкам не пра «Зорныя войны», гэта проста нейкая касмаопера пра чувака, які займаецца, ну, ён, тыпу, ён таксама гандлюе розным, але ён таксама і ў былым гэтым джедай, але ён там яшчэ і на цёмны бок скланіўся, але пры гэтым ён займаецца тым, што ён там амаль прадае наркотыкі. У якісьці момант ён прадае наркотыкі там. Вось. І ён не такі буйны, ён тыпу 50 выпускаў. І гісторыя скончаная. Я не маю часу. У мяне дагэтуль ляжыць «Вядзьмар» не прачытаны. 3-я кніга. Я не ведаю, калі яго дабяруся да яго. А ты чытаў «Вядзьмара» да гэтага? Ці гэта першы раз, калі ты яго чытаеш? Ну, я ў яго гуляў. Ну, ты, тыпу, не чытаў арыгінальныя кнігі.
Я не ведаю, гэта ж такая тэма, што яна, здаецца, з табой працуе нармальна толькі калі ты маладзейшы. То бок, калі там табе... Вось мне Ведзьмар патрапіў, мне здаецца, мне было 16 год. І вось у 16 год ён у мяне заляцеў, я яго пражываў, здаецца, блядь, за 2 тыдні. Усе кнігі. Таму што я тады толькі і рабіў, што чытаў. Не, у меня не было таких книжек, на жаль. 16 год. А у мяне не было Ведзьмара, потому что Ведзьмар, я памятаю, Ведзьмар выходзіў на той момант новым пакаленні, ён выходзіў на Xbox One і на PS4. А у мяне на той момант быў толькі Xbox 360 і не было грошай на новы Xbox ці новую плойку. Таму я у 3-го Ведзьмара пагуляў, ну нармальна пагуляў я ў яго, прайшоў цалкам, калі ён выйшаў на Nintendo Switch. Я тады кожны тыдзень катаўся з Менска ў Вільню на цягніку, і я ў гэтым цягніку прайшоў хуй ведае колькі гулень. Вось за тыя 1,5 гады, што я кожны дзень катаўся, то вось я вось так. Ну нормально. Я Ведьмара 3 пачаў граць на PlayStation, потым у мяне плойка зламалася, і я праз пэўны час сабраў сабе комп і ўжо дапраходзіў яго на кампе. І у мяне комп ужо, я не ведаю колькі, ну гадоў 5, ну вось мой, у сэнсе, вось апошні, які у мяне быў, ёсць. А у мяне Ведьмар вісіць вось з таго часу, як я яго ўсталяваў, я яго не магу выдаліць, бо ну мне шкада. Мне просто шкада. Там же, калі ён у цябе афіцыйна куплены, то ты ж можаш у воблака захаваць свой сейф і... Ну, мне шкада выдаляць, разумееш? Я бывае просто запускаю, хаджу по тусенту, такі якія матылькі тут прыгожыя. Вось, і выключаю. Ну, таму што, ну, блін, ну, што сент. Вось, там уже всё. Йенніфер, дом. У мяне калісьці такое з World of Warcraft было. І пасля... Ну, з онлайн уже не так было, у Евы я гуляў, таму што ў мяне людзі там былі прышпільныя. Калі б не людзі, я б нахуй у Еву ніколі не гуляў. Я памятаю, з World of Warcraft гэта былі першыя гэтыя сервакі, вось гэтыя прыватныя. Гэта быў расійскі прыватны сервак Aztec.ru, тады толькі выйшаў Burning Crusade. Толькі. Гэта, я не ведаю, які 2006, 7, може 7, може 8, наверное. Не пам'ятаю дыклас, здаецца, 7 год быў тады. І вось я тады па Аргрымару поўзаў вось кожны куточак. Я крыху гуляў у класіку, там не шмат часу, там до 20-го ўзроўню я дапампаваўся, і потым выйшаў Burning Crusade. Таму калісьці там. Я разумею гэтую канцэпцыю. Я да сіх, я на днях вось сядзеў сабе, думаю, блядь, спампую WoW які-небудзь Lich King. Я ў яго, дарэчы, так і не гуляў. Я не ведаю, ці гуляў ты калі-небудзь WoW? Не. Ну, я ведаю, што... Трэба, можа, сабраць тусовачку ды пайсці ў World of Warcraft гуляць усім разам. Зробім беларускамоўны сервачок. Утульны. Ну, прикольно. Ці пайсці і зрабіць беларускамоўную гільду дзе-небудзь на афіцыйным серваке. Я думаю, што будуць, ну, жадаючыя. Па рэкламе. У мяне праблема вось выключна ў тым, што ў мяне ебаны MacBook у гэтым плане. У мяне ёсць ноутбук на віндзе, які запусціць World of Warcraft, але мне так западло гэтым усім займацца, ты просто сабе не уяўляеш. Ну, у мяне часу няма. Ну вось, я гуляць не буду, я адразу кажу, не стае часу. Ты гуляеш там у Helldivers далі ці во што-небудзь? Слухай, гуляў, потым неяк гэта ўсё сцікла, мы неяк паці сабраць не маглі, я яго выдаліў. Але Helldivers — шмарэнная гульня, вось каб паўгараць сябрамі, ой, просто я не ведаю. Цудоўная штука. Ну я вось на Xbox я гляджу, але пакуль усё яшчэ не. Трэба кампашка, бо сола або з рандомамі гэта абсалютна іншая гульня. Яна не так торка, вось калі вы разам, ой, гэта від. Там же можна тімкіліць. Так, я ведаю, што там ёсць Friendly Fire. Ну, там усё. Я глядзеў яшчэ не шоу-ноуты, а, ну, як это сказаць, запіскі, так бы мовіць, нататкі распрацоўнікаў, дзе іх пытаюць, а можа быць, вы прабярэце
Friendly Fire з Helldivers'у, яны такія Не. афіцер па дэмакраты, яны такія афіцер па дэмакраты не адобрыць гэта рашэнне. Ну штось у гэтым вось. Ну дакладна, ключ там же этикетка. даволі такі буйны лор. Прышпільна, што я не ведаю, чаму яна у маёй галаве Helldiver's прыйшла на замену Destiny 2 чамусьці. Вось у мяне раней знаёмыя Гэта збіралі... мне падаецца... Не, я ў плане зусім таго, што рознае. раней усе мае знаёмыя збіраліся гуляць у Destiny 2 і разам адзін з адным рубіліся там. А цяпер яны гэта робяць у Helldiver's. Вось нібыта туды крыху аўдыторыя перацякла. Ну і яшчэ ў мяне ёсць да сіх вар'яты, якія гуляюць у Тарков, таму... Тарков. Не гуляў ні разу у Тарков. Я так сам, але я ведаю пра яе існаванне. Ну, у Helldiver'са, ну, там же яшчэ першая частка, яна сваіх фанатаў сабрала нормально. Вось, нават Гомзік гуляў, а я вось не гуляў. 0 падкастаў без узгаднення Гомзіка. Ладно. Вось, а я ну, не гуляў, я толькі там, ну, геймплей паглядзеў на ютубе. Вось, а другі Helldiver's, дык там лор які? Ёсць суперземля, ёсць суперграмадзяне, ёсць Helldiver's, якія абараняюць гэтых суперграмадзян, і яны робяць усё, што ім скажа іх начальства. Начальства кажа, вось там вораг, ідзі і liberation, там, асвабаджэнне, не захоп, ведаеш, зямлі, а асвабаджэнне зямлі. Нешта нагадвае, так? Вось, і яны, карацей, просто туды ідуць, і іх мяняюць, то бок там літаральна, там, то бок ты граеш не за свайго персонажа, а твайго персонажа, калі забіваюць, табе прысылаюць на яго замену іншага, з арбіты высылаюць, то бок там іх, ну, цэлы пачак гэтых бязлікіх істот, ну, Helldiver'са, у сэнсе, людзей, так? Якіх просто адзін помер, похер, мы яшчэ аднаго запулім. Потым такія, ой, у нас скончылись, карацей. Нам больш няма каго вам даслаць. Ну, вось, літаральна такі вось лор. Ну, типу, расходны матэрыял. Ён жа ніяк намінальна не сувязаны з зорным дэсантам, так? Типу, гэта ж... Ну, там ёсць пэўныя паралелі. Ну, ёсць паралелі, ну, типу, гэта не адзін сусвет. Я думаю, што яны натхняліся. Я не ведаю наконт сусвета, ну, таму што гэта ж не Марвел. Я не ведаю. Это ж зорны дэсант, іх там 2 фільмы. Вось, і ўсё. Ну, на гэтым усё. Але ён вельмі падобны. Ён вельмі падобны. Там жукі. Там вось гэта вось ідэя... Там же была такая штука, што ў фільме, што мы табе дамо грамадзянства, калі ты адслужыш у арміі. Так. І ну, вельмі падобна, карацей, таксама, штосьці там я чытаў на форумах, што штосьці падобнае таксама ёсць і ў Helldiver'сах. Вось, што яны не просто так, гэта самае. Там іх могуць пакараць адразу смяротная кара. Типу, за нешта там. У них ёсць спецыяльныя людзі, якія іх кантралююць. Ну, гэта тое, як тлумачыцца ўвогуле вось гэта. А ёсць гэты чувак, які падыходзіць да гэтай да жука і такі, ён баіцца. Якога граў Барні Стінсон. Типу, тэлепат. Я разумею, не, такого ж там пакуль яшчэ не завезлі. Я, дарэчы, калі перагляджваў «Зорны дэсант», там у 300 раз, я это толькі на 300 раз заўважыў, што там грае малады Ніл Патрік Харріс, які вось якраз такі Барню, як я сустрэў вашу маму, гуляў. І ён там яшчэ з Харком. Цікавенька. Да. Было. Гэта і іншы метасусвет. Кароче, усім прывітанне, гэта першы гікаўскі, ніхуя сабе. Вось, усё яшчэ часцей, чым падлеткавы секс. У мяне сёння у гасцях Лёша Вожык. Лёша, прывітанне. Першы Вожыкаўскі вітанне. Ой, да, дакладна. Вось, што, ну, хацелася б сказаць, што ўсё яшчэ жывы, ўсё яшчэ, гэта, падкаст час ад часу... Амаль здаровы. Да, час ад часу выходзіць, і, да, на Патрэёне крыху больш пра гэта ныццё, забыццё, пра здароўе і усялякую хуйню. Таму, калі хочаце... Ну, куды ж без гэтага, ну. Так.
Ну, мы там нормально про болячки свои рассказали. І персанальны вопыт двух колоноскапій таксама. Калі што, калі вось вам цікава, то пра жопу вось туды. Звяртайцеся по кансультацыю, так? Так. Таму Ой, так. калі падрыхтоўваў Справы усе дзядоўскія. навіны, калі падрыхтоўваў шоу-ноты, каб табе скінуць, я, ну, тыпу, за апошнія 2 тыдні глядзеў, што было больш-менш кайфовае ці хайповае, і заўважыў, што, па-першае, кайфовага ніхуя не было агулам, калі не паглядзець везде, ну, тыпу, толькі ў буйных карпорацый усё нарм, а звычайныя людзі, як заўжды, пакутуюць. Steam-машыны, конечно, мы да іх сёння абавязкова вернемся, і зноўку ебаны Half-Life 3. Вось. Таму... Ой, боже мой! Таму я прапаную пачаць з Rockstar і далей па спіску. Rockstar, якая звольніла больш за 30 чалавек з офісаў у Великабрытаніі і ў Канадзе. Яна зараз у эпіцэнтры вельмі буйнога скандала, таму што наш любімы Джейсон Шрайер напісаў пра тое, што першапачаткова людзей па меркаванні Rockstar звольнілі праз тое, што яны распачалі нейкую суполку адкрытую, куды злівалі нейкую інфармацыю пра распрацоўку гульні. Нібыта вось яны гэта рабілі з намёкам, што яны злівалі нейкія чуткі пра GTA 6. Вось. А насамрэч, як піша Джейсон Шрайер, яны, гэта, па-першае, была закрытая суполка ў Дыскордзе, па-другое, яны абмяркоўвалі умовы працы ў Rockstar, якія перад выйсцем GTA 6 сталі, ну, вельмі-вельмі жорсткімі, яны там працуюць без выхадных, яны вельмі жорстка овертаймяць, і аплата працы у іх таксама не самая найлепшая. Як не дзіўна гэта, хаця хутчэй за ўсё гэта будзе каштаваць там 100 ці $120. І яны ўсе гэтыя грошы там настолькі 300-400 раз атаб'юць, і яны настолькі адбіваюць іх закон таго, што яны да сіх прадаюць пиздаты GTA 5, у іх да сіх жывы GTA онлайн. Вось, таму ну што сказаць, рэвалюцыю і ўсё вось гэта. Трэба гэты чырвоны сцяг даставаць, рабіць незалежныя праўзвязы, ўсё, што мы любім. Не здзіўлюся, калі сярод дазволеных былі беларусы. Што тебе гэта нагадвае? Сумна насамрэч, таму што, ну, блин, калі... Ну, глядзі, ёсць дзве версіі. Каму верыць? Афіцыйнай ад начальства або іншай версіі ад незалежных СМІ, дарэчы. Ад незалежных СМІ. Я не ведаю. Я просто зараз успомню, ты сказаў закрыты Discord-канал, дзе яны ўсё гэта абмяркоўвалі, такі... Ну, у мяне на працы таксама ёсць закрыты Slack-канал, дзе там на некалькі чалавек, і калі ў яго пабачыць начальства, то яно будзе... Так, там вельмі шмат прычын, каб звольніць людзей. Так. То бок, ну... Хо-хо-хо. А вам не стрёмна трымаць яго ў Slack'е? Тыпу, гэта ж побач з працоўным Slack'ам, як я разумею. Іншая вкладка проста. Не? Нормально. Просто можна калі-небудзь пераблытаць і напісаць што-небудзь не ў твою суполку, а ў працоўную. Да не, слухай, там насамрэч тыя калегі, іх ужо няма з кім я абмяркоўваў. Ну так сталася, насамрэч, это не звязана са Slack-каналам. Вось, так што яна... Ну там як бы запісы засталіся і ўсё, я такі, ай, ну ладно, хер з імі. Вось, туды просто ніхто не можа трапіць. Я абмяркую. Я спадзяюся. Ну, вось. Ну, там у асноўным расійскія мемы, как бы, і хер з ім. Што здарылася та далей з Rockstar'ам? 220 супрацоўнікаў Rockstar North, яны падпісалі калектыўны ліст кіраўніцтву студыі пра тое, што яны патрабуюць вернуць тых 30 назад на працу, ці яны выходзяць у страйк. Вось, таму і вось уся гэтая гісторыя пра незалежны праўзвяз, яна хутчэй за ўсё праўда. Таму у Rockstar некалькі тысячаў працоўнікаў, то бок атрымліваецца, што іх каля 10% працоўнікаў на дадзены момант
ўжо гатовы сысці ў страйк і рабіць незалежны празэс. Ну пиздец, мы прыйшлі да гэтага моманту. Уяві, як гэта класна перад рэлізам гульні, над якой яны працавалі колькі ў год? 7, так. Ну, яны такія: о, мы вас звольнім, они такія: а ніхуя, а вось так вам. Ну, цікава будзе назіраць за гэтым такім баданнем, а вось, ну, я за стачком. Я таксама Малайцы. максімальна. Я баць трымаем карпорату. рукі. Я просто зараз яшчэ кіберпанк яшчэ праходжу, і там таксама ж праз увесь кіберпанк гэтая вось думка, што карпорацыя гэта зло. Ну, карпорацыя гэта заўжды зло. Карпорацыя гэта заўсёды будзе пра грошы, а не пра людзей. Ну ладно, гэта сацыяліст ва мне размаўляе ўжо, здаецца. Вось. Не, ну, як бы так. На фоне ўсяго гэтага у нас жа перанеслі GTA 6. Яна зараз выйдзе 19 лістапада 2026 года. І самае прышпільнае ў гэтым усім гэта тое, што дакладна людзі кажуць, чаму яе перанеслі. Таму што афіцыйна яе перанеслі праз тое, што яны хочуць зарабіць ты самы ўзровень якасці, які ўсе чакаюць. Вось фармулёўка дакладна такая. Вось, але самая гарячая тэма ва інтэрнэце, самая вірусная, што Rockstar адклала GTA 6, таму што выйдзе хутка Half-Life 3, і вось зараз пасля умоўна 18 лістапада Half-Life пакажа ўжо Valve пакажа Half-Life 3. Вось, і што Rockstar вельмі баіцца канкурэнцыі, таму яны амаль на год пераносяць сваю гульню, каб адгрымела Half-Life 3, а пасля гэтага ўжо выйшла GTA 6. Гучыць як ебанае вар'яцтва, хочу сказаць вам. Не веру. Я таксама не веру ў гэта ўсё. Я як Станіслаўскі, не веру. Я чытаў шоу-ноты, вось усе гэтыя дагадкі, ну гэта рэальна нацягванне савы на... Мне здаецца, што фанаты Half-Life 3 на дадзены момант гатовы верыць ва ўсё, што заўгодна, але верыць, што... Я веру ў тое, што Half-Life 3 магчыма распрацоўваецца. Тыпу, вось зараз, калі Valve хутка пакажа Steam машыны, ну, яны ўжо паказалі Steam машыны, калі яны іх пачнуць прадаваць, мне здаецца, што яны могуць распрацоўваць літаральна Half-Life 3, якая выйдзе адаптаваная і пад Windows, і пад Linux версію, і гэта будзе бум. Дакладна. Няма праблемы, каб прадаваць жалезяку. Насамрэч так, камерцыйна гэта выглядае вельмі добра. То бок мы вам даем гульню, мы вам даем магчымасць яе пагуляць. Вось, купляйце. Ну, як бы дзеля такога сервісу людзі могуць і купіць. Чаму не? Але, ну, я асабіста пакуль не веру. Ну, няма ніякіх чутак, нідзе, ніхто, абсалютна. Ну, з чутак, глядзі, сёння 3 буйных інсайдера, я вось, дарэчы, гэта не заносіў у шоу-ноты, але я бачыў на Неагафе секунду, я табе дакладна скажу, хто гэта быў. Вось, але, зразумела, дзелім гэта на 9000, таму што гэта ўсё ж такі чуткі. Па-першае, гэта Тайлер Маквіллер выказаўся пра тое, што анонс хутка здарыцца, вось, і гэта можа здарыцца цягам 2-3 тыдняў. Па-другое, Том Хендерсон, у якога рэальна заўжды вельмі шмат яго прагнозаў збываецца, ён намекнуў пра тое, што разам з Steam машынамі выйдзе і нейкая вельмі чаканая гульня. Ён не казаў пра гэта, што гэта дакладна Half-Life 3, але нейкая вельмі чаканая. Колькі гульні чакаюць ад Valve? Ну вось так паглядзець. Гэта ці Portal, ці Half-Life, ці што гэта, блядь, порт Counter-Strike 2? Ну, короче, такой, типу, порт Dota 2 для консоляў. Гэта... І ёсць чувак у твітары Гейб Фаловер, гэта ён спецыялізуецца на пазлівах на Valve, вось, і у яго таксама вельмі часта спраўджваліся гэтыя прагнозы. То бок у нас ёсць 3 даволі буйных чалавека, які заўжды не публікуюць нейкія чуткі, і ва ўсіх у траіх вось прыблізна такія. Пакуль гэта, канешне, не скажа Джейсон Шрайер, я гэтаму не паверу. Ну, гэта будзе бімба, насамрэч. Нават я, які вельмі цьмяна памятае Half-Life 2,
я гуляў гэту гульню, але я ні халеры ўжо не памятаю пра што. І Я памятаю граві гармату. Мгм, Вось я гэта, таксама. вось. Гэта была клёвая штука. Але што там адбывалася, што, куды, хто злы, хто добры, я ўжо не памятаю зусім. я Я бы пагуляў. гуляў у першы Half-Life, і першы Half-Life я прайшоў. Гэта было яшчэ... Я яго гуляў спачатку ў кампутарным клубе, а потым прайшоў дома. Ну, спачатку просто прайшоў. Вось, другі Half-Life я просто гуляў таксама ў кампутарным клубе, і потым крыху гуляў дома, але не прайшоў. Але потым я паглядзеў нейкае відэа на Ютубе, дзе мне распавялі пра сюжэт. Вось, і я крышачку гуляў у Менску на Немізе, быў тыпу кампутарны клуб VR. І калі выйшаў Half-Life Алекс, я тады здымаў 10 гадзін і гуляў у Half-Life Алекс, а потым амаль просто абліваўся ўвесь пасля гэтага ўсяго, таму што я не чакаў, што я чуў пра VR Sickness, але ніколі ў жыцці на той момант яго не перажываў, і я не ведаў, што не трэба рабіць. Сур'ёзна, настолькі вось? Так, таму што гэта быў першы раз, калі я дакладна ўвогуле гуляў у нешта VR-нае. Мне не казалі пра тое, што трэба тэлепартавацца. Вось. Я хадзіў. Вось. Ведаю. Ну, было прышпільна. Я вельмі не шмат яе прайшоў, таму што я памятаю, што мяне настолькі моцна здзівіла, што яна складаная. Тыпу там для мяне яшчэ было незразумела, што ў VR гэта гульні, якія цалкам заснованы на тым, што ты рухаешся. Але пры гэтым я просто, мне здаецца, што з мяне 7 патоў сайшло, пакуль я тады гуляў Half-Life Алекс. Але Алекс не дапрайшоў. Я з VR вельмі не сябрую, бо мяне пачынае штарміць літаральна праз пару секунд, як толькі даводзіцца рухацца. Вось як толькі я там пачынаю рухацца, мне пачынае вум, я такі, не, все, хорош. Вось, таму я вось Beat Saber магу пагуляць, дзе трэба стаяць, але вось там, дзе трэба рухацца, не магу. Маёй самай наўлюбленай гульне ў VR, у якую я магу дасіх крыху пагуляць, гэта 11 Table Tennis. Вось настольны тэніс, сімулятор настольнага тэніса. Вось рэальна па адчуваннях нібыта ты гуляеш у сапраўдны настольны тэніс. Там яшчэ такая прыемная аддача ў руку ідзе. У цябе ёсць VR? У Омзіка ёсць. Вось, паспрабуй 11 Table Tennis, і калі возьмеш, можаш напісаць, можам з табой парубіць. Там даволі хутка прызвычаешся. Я люблю Table Tennis, кажу. Я люблю настольны тэніс. Я таксама. Ужывую, то бок, ось. Але ось віртуальна, мені так ось, каб VR, блін, я ні разу не спробував. Круто, трэба будзе паспрабаваць. Гомзік, дай VR. Там яшчэ вельмі прышпільна тое, што там розныя акружэнні гэтага ўсяго вакол стала ёсць, а там ёсць арэна, ведаеш, дзе гуляюць у сапраўдныя турніры па настольнаму тэнісу. Ёсць проста звычайная кватэра, ёсць гараж, вось, ёсць там, тыпу, на гэтым, на Луне ёсць, што яшчэ? Я дакладна не памятаю, две арэны. Короче, раю, 11 Table Tennis раз'ёб просто, ахуенная. Блин, клас. І там, дарэчы, ёсць гэтая шыі, які з табой гуляе, і ён цябе можа навучаць гуляць у тэніс. Прикольно. Таму што я вось не ведаў, што ў тэнісе настолькі шмат правілаў, якія трэба... Вось, там ёсць кнопачка гуляць па ўсім правілам, ці гуляць проста, тыпу, як мы гуляем, груба кажучы, па галам. Вось, таму твоя новасць неяк так. Короче, вяртаючыся да GTA 6, 100% яны просто ніхуя не паспяваюць яе зарабіць тэхнічна. У плане яны, у іх хутчэй за ўсё гульня, вось цалкам гульнявы зрэз, усё гэтае гатовае, але вось аптымізацыі зараз там просто няма ніякай, хутчэй за ўсё. Мне страшна, бо на той момант жа, калі GTA 5 выходзіла, ну, яна ж была для таго моманту патрабавальнай гульнёй. Вельмі. І тая ж самая сітуацыя з GTA 4 была. Так. То бок я памятаю, у мяне быў гаўняны ноут, насамрэч, так? Але нават вось у тых знаёмых, у якіх былі нармальныя машыны, яны такія скардзіліся: мы там не можам нармальна, там фепісаў, ведаеш, бракавала.
Вось я могу сабе ўявіць тыпу сёння вось окей наступным годзе у нас што будзе RTX 6 серыя трэба будзе е набываць каб пагуляць на кампе у этажку у мяне як бы 4 я не планую абнаўляцца мне з галавы хапае Я не ведаю. ну не я не Яно ж ўсё будзе Пачакаем. ўсё будзе выходзіць на сучаснай вось гэтай лінейкі кансоляў, то бок гэта PS5, гэта Xbox Series. падрэжуць графоній ну як Дакладна, як але яны вось заўсёды мне цікава, хутчэй за ўсё яна будзе важыць нешта накшталт 300 гігоў. Ну звычайна GTA 5 зараз Ой, важыць бляха. 120. Вось гэта па-перша, я па-другое, стаміўся ад як гэтага. яно ці што будзе працаваць на Series S, а Microsoft не дазваляе выхадзіць гульням толькі там, напрыклад, на Xbox Series X. Трэба, каб ён і на S ішоў. А эсачка нагадай мне гэта такая больш слабейшая так, Мелкі Мгм. такі белы Xbox. Мгм. Да сіх ім карыстаюся, лічу, што найлепшая кансоль гэтага пакалення. Таму што яна прадавалася спачатку за 349 баксаў і у параўнанні з нядорага так яна прадавалася па тым кошце па якім прадаваўся яна прадавалася за 349 а за 369 прадаваўся Nintendo Switch таму я ў якісьці момант а я яе яшчэ уцепіў па распродажы за 299 і Вадзім таксама я яго таксама яму тады сказаў мы паехалі ў топа-цэнтрас і ён таксама ўзяў таму нормально я насамрэч не ўяўляю як ввогуле GTA 6 будзе варож я разумею гэта будзе аграменны стоўп у гульнявую індустрыю але вось калі не дай бажэ просто уявіць сабе што яна заруініцца і вось просто праваліцца ў чымсьці ну чым яна можа праваліць ну вось чым? дакладна тэхнічна хіба што ну можа быць ведаеш Але можа падцягнуць. будзе як з кіберпанкам падцягнуць так і я про тое ж падцягнуць ну пару патчаў ладно кіберпанк давай возьмем свежае сталкер 2 Мгм. выходзіў ну таксама было вельмі цяжка у яго гуляць прайшло колькі ну яны патчылі патч там быў першага дня нешта потым яны там першага тыдня потым них там ну яны часта яго рабілі гэту гульню я про ПК версію не ведаю што там адбывалася на кансольках вось ну нормально не ну нормально а зараз выходзіць на PlayStation гэты сталкер пасля Xboxa вось і Sony ёбы будуць просто шчаслівыя бо ў іх будзе адпаліраваная гульня з усімі патчамі тыпу цалкам без усялякіх І праблем без я дропаў. честно кажучы Напэўна. не гуляў ні ўводны сталкер таму нічога сказаць не магу Ты насамрэч шмат чаго не страціў там яна хайпанула у СНД праз тое што там бандзюганы Масліна поймал і вось гэта вось атмасферка ведаеш Мне просто вельмі не падабаецца постапакаліпсіс і вось мяне вось усім гэтым панелькамі у мяне вось літаральна зараз я гэта з вакна бачу вільня на уся ў панелькамі Мне падабаецца я прайшоў цень Чарноб ну першы сталкер які выйшаў яго прайшоў некалькі разоў ось і на розныя канцоўкі я спрабаваў у сталкер канчатку гуляць аднойчы я гуляў яго 10 гадзіны-2 у мяне была такая прыстаўка карманная кішэнная Nvidia Shield памятаеш была такая Як? Nvidia Shield Ну так, вось, у мяне быў Nvidia Shield і на ім быў порт сталкера з ПК вось і я спрабаваў але я не вытрымаў але я не вытрымаў таму што там просто там неверагодна хуёвая аптымізацыя пад вось усе гэтыя кантролеры была наш тады на той момант не выходзіла на кансолях я не ведаю на за першы сталкер ёсць на кансолях здаецца не ну как я піка баярин у мяне кансоль была месяц до таго як яна зламалася больш нічога не было ну плойка 4 а ў дзяцінстве яшчэ Sega Mega Drive 16 было кайфы ну вось было куды яна дзела яна можа і дагэтуль нават у бацькоў ляжыць Сегі ніколі не было вельмі моцна хацеў сабе Сегу але вось ніколі не было ну сёння можна купіць ужо які-небудзь з Аліэкспрэса ведаеш прыставачку дзе там будзе тысячы гэтых сегаўскіх гульняў
Мне вось і все будзе цудоўна. дзень народзінаў падаравалі гэта, так я покажу спачатку табе у гэты, а потым у камеру. Гэта геймпад ад 8-біт Я ду, бачу. які як эліт-кантролер ад Sega Mega Drive, дзе не 3 кнопкі, а 6 кнопак. Вось, калі ты памятаеш першапачаткова, Ну, мне здаецца, то ці 3 ці 4 было. 3, здаецца. 3, а потым так. 6 стала. Вось, і Зверху. я ўсё яшчэ цешу сябе тым, што у майго аднакласніка дома быў Comic Zone, картридж з Comic Zone. Якая І мы адшмурэнная яго гульня для свайго празадрочілі часу. настолькі, што мне здаецца, я вось першы ўзровень Comic Zone мог прайсці проста з заплюшчанымі вочамі ці завязанымі. Толькі на гук я мог яго прайсці. Так, Вось, і я так. хачу... Ну, Я перапраходзіў Comic Zone дзесьці ў 2011 ці 2012 годзе. І я вось зараз... ёсць на ПК. Я ведаю, што ён ёсць на ПК, але вось я хачу з геймпадзікам запусціць прям Ну, гэта просто... Яшчэ ведаеш, возьми сабе юпі. Якія-небудзь ты чыпсы, а не У мяне ёсць такая тэма прышпільная. Кароч, на рэтра-арке ёсць... як яны называюцца, тыпу як фільтры, якія соответствуюць кінескопу старому. Вось. Ага. І я вось хацеў наладзіць, запусціць, у мяне тут стаіць 55-дюймовый тэлек. Вось, я хочу ебануть на яго аграменны фільтр, подлучыць, ну, комп подлучыць, ебануть фільтр, запусціць Comic Zone і просто кайфануть на максімуме. Ну, гэта такое занурэнне будзе. І яшчэ кастэлеванню прайсці. Castlevania таксама гуляў. Ну, вось Castlevania, я памятаю, што яна ў дзяцінстве была для мяне настолькі хардкорная, она мне так сраку разрывала. Вось наступны падкаст... Няпроста. Наступны падкаст Лёша РГБ прыйдзе. Вось трэба будзе яго распытаць пра тое, што з чаго можа... Моя срака можа максімальна парвацца. Акрамя колоноскапіі, блядь. Я побачыў, бляха, гэты шланг, я такі, гэта ўсё, it's for me? Я таксама, дарэчы, прыходзіў, тыпу. Такая, так я ж тоўсты, бляха, а можна это? Я не готовы. У тебя было адчуванне, калі ты прачнуўся пасля колоноскапіі, нібыта у цябе ўсе унутры органы парухалі крышачку? Абсолютно не. Абсолютно не. Нічога не балела пасля гэтага? Абсолютно нічога. Значыць, я у цябе былі вельмі ласкавыя падняўся, доктары. Ну, напэўна, або у мяне ну ладно, не важно. Ну, не, насамрэч я просто такі прачнуўся, выцер сраку і пайшоў. Ну, типа, всё. Добра, ад распрацаванага анала можам перайсці да больш гэта зразумелай тэмы. Давай Steam машыны. Valve прэзентавала 3... Вось, дарэчы, яшчэ чаму могуць анансаваць Half-Life 3? Яны 3 прылады прэзентавалі, яны умеюць лічыць да 3. Які раз яны ўжо так робяць, і кожны раз людзі на гэта вядуцца. Чэсна кажучы, на маім... Я памятаю дзесьці перад тым, як прэзентавалі Half-Life Alyx, усе хайпавалі, таму што тады, здаецца, дзесьці у заходным кодзе движка знайшлі рухавіка. Знайшлі узгадыванні Half-Life, і гэта былі Half-Life Alyx, і ўсе такія, тыпу, гэта кодавая назва Half-Life 3, блядь, і ўсё такое. Ну так. Ну, не веру. Адзінае ведаю, што яшчэ дае надзею, хаця я як бы, ну, не фанат, мне абсолютно плюваць, выйдзе Half-Life або не. Ну, яны... Колькі гадоў ейбу? Ну, ён ужо на пенсіі. Так? Не так даўно набыў сабе яхту за $500 мільёнаў. Трохпалубную. Такого гэта знак. Дзе ёсць кампутарны клуб. Блядь. Вось. Ну, карацей. Дядька ўжо сталы, вельмі сталы ва ўзросце. Адзінае, што можа даваць рэальную надзею, што калі ўсё ж такі яны збіраюцца рабіць хацеў сказаць трэцяга ведзьмара, трэцюю халву, то ёсць сэнс паспяшацца, бо, ну, гейп не вечны. Так.
І я думаю, што Гейб сам бы хацеў, каб гэта яшчэ пры ім з'явілася. І здаецца, што калі з'явіцца Half-Life 3, гэта літаральна будзе апошняе, што зробіць з гулень, у чым будзе ўдзельнічаць Гейб Ньюэлл. Ну вось я і кажу, калі і рабіць, то вось ужо трэба ўжо, бо дзядзька не малады. Трэба ўжо, на жаль. здаецца, выпускаць такімі тэмпамі, Ну таму вот што і я, яе трэба так я ж пра тое ж. падтрымаць, потым выпусціць другі эпізод, трэці эпізод. Вось, дарэчы, цікава, як яны выкруцяцца. У іх выйшла 2 эпізода, няма трэцяга эпізода. І незразумела, чым да канца сканчаецца Half-Life 2. То бок там спачатку трэба будзе скончыць неяк Half-Life 2, а толькі потым. Ну, я не магу пракаменціць, я ні халера не памятаю. Мне трэба ісці на YouTube і глядзець просто, ну, пра што гэтая гульня. Я ведаю, што Гордан Фрымен ні разу нічога не кажа. Кароч, што прэзентавалі? Першапачаткова прэзентавалі Steam Controller, Steam Frame, гэта акуляры, і Steam Machine. Вось, першае, Steam Controller, гэта перапрацоўка Steam Controller, які існаваў да гэтага, але з тым, што яны напрацавалі на Steam Deck. У Steam Deck таксама ёсць две вось гэтых сэнсарных панелі, якія яны, вось, мне здаецца, цалкам увесь вопыт карыстання кіраваннем у Steam Deck перанесуць у Steam Controller, і нам вось яно даволі зручна зроблена. Не сказаць, што гэта вельмі зручна, што вось так заўжды я бы гуляў, але, ну, тыпу, у нейкіх юзкейсах яно сапраўды зручна. Вось, і па-другое, гэта Steam Frame, гэта на замену Valve Index, HTC Index, ці як оно называлася, я уже не памятаю. Была, атрымліваецца, іх VR-прылада. Вось, 260 на 260 на одно вока, Snapdragon 8 Gen 3 і 16 гігов аператыўкі. Гэта даволі такі, я бы сказаў, магутны шлем, і ён знаходзіцца вось дзесьці блізка да Quest Pro. Вось. Это, могу сказаць, што канкурэнцыя гэта добра. Так, і вельмі выдатна, што яны робяць шлем, які не абмежаваны тым, што ён падлучаецца толькі да кампа, то бок на ім будуць выходзіць нейкія гульні. І паколькі ён будзе працаваць на SteamOS, гэта ўжо дакладна вядома, то там ёсць такая тэма, што і ў Steam машыне, і ў VR вставляецца флешка, вось звычайны microSD, і гульня, якая распрацавана, ну, типу, яе можна усталяваць на гэтую флешку, ставіць у Steam Frame і гуляць адразу ў яе. Ці, напрыклад, стрыміць гэта са Steam машыны. Вось, што нас плавна падводзіць да Steam машыны. Steam машына гэта, ну, вось, першапачаткова хочу сказаць сваё меркаванне пра дызайн. Дызайн ахуительны. Вось, ён мне нагадвае, гэта працяг, мне здаецца, таго, што пачала Microsoft у сваіх апошніх Xboxах, то бок гэта рублены, строгі дызайн, вось такі, крышачку, вось, я вельмі моцна кайфануў, у іх там ёсць LED-лента, такая, бачу, што іх знізу стужка. Сіненькая такая. І на ёй можа паказвацца тыпу рознае ад таго, колькі засталося там пампаваць гульню, ці наколькі яна запампавана. Вось, да нагрузкі на працэсар, колерам яна паказвае, наколькі яна гарячая, і гэтак далей, і гэтак далей. Кароче, у плане вось усяго гэтага зроблена неверагодна, а я вось у параўнанні з былымі Steam-машынамі, якія там... Steam-машыны ж увогуле былі прэзентаваны ў 2015 годзе, таму што Microsoft хацеў убудоўваць сваю вось гэтую геймерскую краму адразу ў Windows. І тады яны хацелі проста ўйсці з экасістэмы Microsoft і далей, тыпу, пачацца укладацца ў Linux. І як прышпільна, што яны ўвесь гэты час у Linux укладаліся, тыпу, прайшло 10 год, і вось за 10 год яно дало першыя плады. Вось, што ўнутры? Унутры 6-ядзерны AMD Zen 4, відэакартка на архітэктуры RDNA 3, 16 ГБ аператыўнай памяці. Як, дарэчы, па мне даволі мала. Але кажуць, што ці што яна можа пашырацца. Вось, і даступны две версіі на 512 на 2 терабайта, вось, плюс microSD, плюс набор партоў HDMI, DisplayPort, USB-C і 4 USB-A. То бок гэта такі паўнавартасны полукансоль, полукомп. Гэта вось роўна тая ніша, якая была ў Steam Deck і ёсць у Steam Deck.
хачу крышачку пабугурціць Мгм. наконт Steam машин. Усё файна. Ці праўда, што туды можна будзе накаціць все, што заўгодна. Так. То бок хоць вінду Так. паставіць. Сур'ёзна. Яны гэта не закрытая гэта не будзе закрыта. Ён будзе працаваць сістэма. SteamOS, гэта ў сутнасці сваёй Arch Linux, просто у які дадалі, ну, тыпу, выразалі IDE-шку і дадалі змест яе сваю. Мгм. Вось тыпу, вось DE-шка, якая працуе, яна просто працуе, гэта DE-шка ад Steam, якая, здаецца, працуе на кедах апошніх. Ну, мне здаецца, што гэта плазма. Ну, Яно выглядае як плазма, таму магчыма. блин, гучыць смачна. насамрэч. Гучыць смачна. Але я паглядзеў спекі. Кошты мяне хутчэй. Спекі нейк... А ты ж ведаеш яшчэ Лепус, дарэчы, вітанкі Лепус, ён кажа, што бляха, усё капец як даражэе. У тым ліку, асабліва сёння, па-мойму, ён пісаў, аператыўка вельмі Это я ў даражэе. першым гікаўскім пісаў. Ці я можа Ён раней дзесьці. На 60% падскачыла, гэта сёння паднялі на 60% Samsung. І гэта за апошнія 2 тыдні. Вось. І калі яно будзе так і далей ісці, то праз пару месяцаў аператыўка будзе каштаваць як і відэакарта. Вось і я пра тое ж, што яны проста могуць не ўкласціся ў бюджэт, і мы атрымаем вельмі сярэдняе жалезе па высокіх коштах. Я ведаю, дарэчы, хто на гэтым заробіць піздос колькі грошай. На гэтым заробіць піздос колькі грошай Apple, таму што Apple вось у пачатку 2026 прэзентуе MacBook на апошнім чыпе з айфона, і ён будзе каштаваць 699 евро. Таму, здаецца, вось... Я б взяў. Ну, я б взяў проху апошнюю, але вельмі шмат грошай. Не, ну гэта срак, насамрэч. Ну, тыпу, колькі можна за ўсё плаціць? Дзе камунізм наш, а? Нават профзвяз стварыць, профзвяз нельга. Я яшчэ, дарэчы, ведаеш, ад чаго кайфануў? Я кайфануў, у іх жа перадняя панелька здымаецца. Вось, і так, у іх здымаецца перадняя панель, яна трымаецца на магнітах, і туды можна просто паставіць любую панель сваю. І хутчэй за ўсё яны будуць вырабляць гэтыя панелі, плюс наверх яшчэ кітайцы з Аліэкспрэса нікуды не адваліваюцца. І па-трэцяе... Дадатковы сродак манетызацыі. Так, і трэцяе, гэта можна будзе печатаць на 3D-прынтары. І там вось быў прышпільны скриншот, не скриншот, а фотаздымак з офіса Valve. Там, калі яны нешта тэставалі на гэтай Steam-машыне, у іх была вось гэтая налепка з чорна-белым экранам. І яна паказвала тыпу характарыстыкі машыны. Таму магчыма. Кароч, я веру, я не веру ў тое, што Steam-машын сапраўды адкусіць даволі буйны кавалак ад рынка. Я не веру, што гэта будзе вось такі аграменны гулец, але гэта вельмі такая моцная інвестыцыя ў будучыню. І ў тым, што каб вось у Valve была цалкам вось у свая экасістэма, дзе ёсць і жалеза, і софт разам. Ну, файна насамрэч. Мне 4К на халеру не ўпалі, насамрэч. Мне дастаткова 1080x60, як я думаю, і большасці. А далей разрознасць вось гэту могуць самі тэлевізары ўжо адаптаваць, скажем так. Ну, карява, крыва бывае, але ўсё адно, тыпу, 4К. З цэлях. З 3 метраў ніхуя не бачна. 4К ці 1080. Як па мне. Так. Типу, я ніякага адрознення не бачу, таму я ўсё ўспрымаю Steam-машыну хутчэй у сваёй галаве як кансоль. То бок гэта нейкая такая экасістэма. Кароч, я збольшага ў іх веру, я паглядзеў, але самае галоўнае пытанне гэта кошт. І заўжды кошт, таму што калі будзе 1300 евро, яно нахуй не пайшло. Таму што вось я памятаю, была Steam-машына ў 15 годзе, у іх была калабарацыя з Alienware, і яна каштавала 1500 евро. Куды, блядь, навошта? Як, дарэчы, казаў Лепус, не такое моцнае жалеза стаіць у Steam Deck'е, каб яно прадавалася, ну, каб яно вымушана, каб вымусіла мяне набыць за, там, умоўна 1000 евро сабе Steam-машыну. 599? З іншага боку,
Так, чакаем кошт, мне таксама цікава. З іншага боку, была недавно прэзентацыя OnePlus. Это, калі хто не ведае, кітайскі бренд, ён як BBK, падзяліўся, неважно. Карцей кітайчына, насамрэч, я чытаю. Кошт ад 1000 евро і вышэй. За мабілу. Я не сказаў, што яны прэзентавалі OnePlus 15 мабіла. Гэта адбылося амаль адначасова з прэзентацыяй таксама новага флагмана ад каго? Ад Oppo. Oppo гэта ў нас гэта ў нас Xiaomi. Xiaomi, так, не про Xiaomi, про Oppo. Флагман ад Oppo X9 Pro каштуе яшчэ даражэй, то бок там 1000 плюс пайшло. Вось, то бок ён, па-моему, у Польшчы прадаецца за 5300 злотых. Oppo X9 Pro. Я такі прабачце, вы не хочаце нічога патлумачыць? Вы два кітайскія брэнды. Вось, я ведаю, як працуе OnePlus. OnePlus ні разу не... У меня просто быў OnePlus. Там настолькі... Магчыма, калі ў цябе там кітайская эта самая версія, не глобалка, магчыма, у Кітаі ён працуе выдатна, кітайцам гэта нормально. Ну, камера, ну, далёка не. Ну, а за што? Ну, стаіць Snapdragon за тое. 1000 плюс евро у Европе. Я не ведаю, на так што на гэтых, ну глядзі, ну вось я здымаю на Pixel 9a, вось як бы на гэтым фоне, ведаеш, ужо і 1000 за Steam машыну неяк нормально успрымаецца. Здаецца, мне вось цікава, а ці з гэтага пакалення не застанемся мы вельмі шмат сидзець на старым пакаленні, таму што ну вось зараз кошты на гэта яны настолькі моцна падляцелі, і зараз вось прышпільна тое, што вось Nintendo ж яна, як заўжды я кажу пра Nintendo, просто чувакі манетызуюцца праз гульні. Вось, і я разумею гэты канцэпт, калі ты прадаеш прыладу танней і манетызуешся праз гульні. Але ну так з тым таксама ж так хочуць, як я разумею. У іх не так, слухай, яны прадалі тыпу 3-4 мільёна Steam Deck'а. Ну вось прыблізна на што яны могуць размяркоўваць, калі будуць прадаваць Steam машыну. Steam Deck, мне здаецца, гэта вельмі нішавая прылада. Яна вялікая, яна цяжкая. Ну вось я чакаю нешта вось накшталт. Як выпускалі Switch Lite, вось тое ж самае, тыпу там Steam Deck Lite. Вось у бок якога-небудзь менш моцнага, але больш маленькага і больш мабільнага Steam Deck'а я бы, здаецца, паглядзеў. Ну, я не зразумеў канцэпцыю Steam Deck. Я трымаў у руках Steam Deck. Вітанне, Гомзік. У яго ўсё ёсць. Вось. Ну, тыпу, гэта такая бандура, якая тебе яшчэ цёплым паветрам абдувае. І ты такі, ну яна жыве колькі? Ну у найлепшым выпадку 1,5 гадзіны ты зможаш там штосьці парабіць. Не, ну слухай, я вось апошняе, што на Steam Deck'е гуляў, гэта я эмуляваў Зельду Wind Waker, і яна трымала на эмулятары дзесьці амаль 3 гадзіны. То бок нармальна. Ну, хоць ужо штосьці. Так, але ну, тут трэба разумець, што з Steam Deck'ам нармальна не паездзіш, там, напрыклад, ты не сядзеш у аўтобус і не паедзеш з Вільню ў Польшчу са Steam Deck'ам. Гэта, блядь, ну, тыпу, я пра тое, што мне... Так. Я пра тое, што мне і канцэпцыя Steam Deck'а не дужа так зразумелая. Ён і не жывучы. Гэта для людзей, якія любяць пердолінг. Не трывалы. Гэта людзі, якія любяць пердолінг. Гэта вось гэта людзі, якія сабе ўсталёўваюць самі сабе Arch Linux, здаецца. Вось такое. Гэта людзі, якім піздата папісаць канфігі. Вось аўтатэсты. І такіх на ўсю планету 3-4 мільёны, якія яны былі. Так. Ну, хуй ведаем. Ну, я пра тое, што, на маю думку, Steam машын, ну, больш канцэпцыя, прынамсі, мне як прадукта зразумела. Ты можаш купіць чарговую прыстаўку, падключыць яе да 55 цалявага тэлевізара. І гуляй. Ну так.
Ну вось я не ведаю. Ну калі яна будзе Не буду казаць, што я буду ну. глядзець у бок Steam машыны, таму што я пра Steam Deck казаў, што мяне гэта не цікава. І хутчэй за ўсё Steam машына мне таксама не цікава, таму што гэта таксама будзе гісторыя пра тое, што ты будзеш сядзець і порхацца з гэтым усім. Гэта не будзе гісторыя пра тое, што ты проста набыў гульню і запусціў яе як там на умоўнай плойкі. Побачым. Таму вось Побачым. так. Што, пераходзім да Apple. Так. Apple у Так, нас так. давольна гэта добра сябе у плане усяго паводзіў. Кароч, Apple заплаціць у Google каля $1 мільярда у год за выкарыстанне кастомнай мадэлі Gemini. Гэта ўсё прыводзіць нас да таго, што яны не смаглі перапрацаваць Siri. Усе іх напрацоўкі наконт штучнага інтэлекта. Гэта, дарэчы, даволі добра паказвае, як такія буйныя кампаніі, нават як Apple, для іх стварыць собственную вось нейкую асабістую гэту штучна-моўную лінгвістычную мадэль вельмі складана і вельмі шмат грошай. Вось, паводле крыніц Bloomberg, Siri хутка пачне працаваць на аснове Gemini на 1,2 трыльёна параметраў. Мадэль будзе адказваць за апрацоўку складанай інфармацыі і прыняццё рашэнняў. Вось. Цікава, што атрымліваецца, яна ж зусім не будзе працаваць лакальна, гэта заўжды будзе прывязка да інтэрнэту. Хутчэй за ўсё не... А нам абяцалі што? Ну, нам абяцалі, што мы набудзем новыя айфоны на новых працэсарах, і там будзе Apple SHI, але мы да сіх чакаем Apple SHI, і я ўпэўнены, што там усё зайшло ў тупік, і хутчэй за ўсё яны пасябруюць з кім-небудзь, з Гуглом, з Perplexity, з... Ды халера яго ведае, магчыма, нават і з гэтымі, з OpenAI. Я думаю, Apple могуць сабе дазволіць купіць і дамовіцца з кім заўгодна, абы толькі... Ну ці што Apple можа дазволіць сабе купіць Perplexity? Просто. Нам умоўна, супакойна. Насамрэч так. Мне вельмі падабаецца Perplexity. Я яго выкарыстоўваю для... Я таксама. Я набыў сабе падпіску гадавую за 10 евро. Я не набываў. Я правязаў PayPal і мне я да гэтага правязаў. Таму вось неяк так. Цікава, наколькі Apple гатовы пайсці зараз на некае супрацоўніцтва з Гуглом, таму што, калі вы памятаеце, раней гэта было две карпорацыі, якія вось амаль ненавідзелі адзін аднаго, яны судзіліся заўжды. Apple і Google, і Apple і Samsung. Вось. Таму Samsung убудоўвае ў сабе Perplexity, Apple убудоўвае сабе Google. Бля, у якім метасусвеце мы жывем зараз? Што адбываецца? Вось, яшчэ Apple адрапартавала пра адзін з самых упэўненых кварталаў за ўсю гісторыю. Гэта яны зарабілі 102,47 мільярды. Вось. Прагноз аналітыкаў быў 102,24, то бок яны крышачку болей, ну, калі можна сказаць, крышачку болей пра 20 мільёнаў даляраў, крышачку, вось. Рост склаў каля 8%, добра. Прыбытак вырас да 1,85 мільярда, гэта на 13% больш, чым годам на той год атрымліваецца. Вось, і вось зараз прышпільна тое, што галоўнай слабой кропкай гэта былі продажы айфонаў, таму што яны выпусцілі iPhone Air, а iPhone Air, калі вы не ведаеце, ужо не выпускаюць. Яны распрадаюць тыя рэшткі, якія засталіся, і ўсё, пра іх забываюць. Мне здаецца, што наступны тонкі iPhone ужо будзе iPhone Fold нейкі, які будзе выглядаць проста як два iPhone Air разам. І ўсё. Хутчэй за ўсё. А цяпер вось прыгадай, узгадай, калі я казаў пра кошты новых кітайскіх флагманаў і кошты iPhone. Яны аднолькавыя. Так. А пры гэтым Apple дае табе вельмі моцную экасістэму. Вось асабліва, калі ў цябе iPhone плюс MacBook, вось усё, у цябе усе файлы синхронізуюцца. Я не ведаю, як з гэтага слезці зараз. Я б слез на якой-небудзь Linux. Я туды не залазіў. Ну, я просто про тое, што, ну, калі ты жывеш у Еўропе, то табе ўжо, ты хочаш сабе нейкую сучасную мабілу, то ўжо лепей купіць iPhone. Ты яго, прынамсі, праз 2 гады амаль за тыя ж грошы зможаш прадаць. Ну, не амаль за тыя ж, але зможаш прадаць. Ну, так.
Вось без усялякіх Ну і там, ці без што усялякага ці галаўнага што болю. ўсё яшчэ ў Еўропке існуе трейдын. Вось я не ведаю як у Польшчы гэта працуе, у нас гэта выдатнейша Ёсць. працуе, асабліва калі ты там напрыклад у аператара тэле ці біта набыў iPhone, праз 2 гады выйшаў новы iPhone, ты можаш просто абмяняць стары iPhone на новы iPhone і ты зробіш даплату і гэту даплату табе разаб'юць на 12 месяцаў, калі Ну ацэняць так, твой ну телефон. так. Таму вось у гэтым плане я не ведаю, я карыстаюся iPhone 14 і ён у мяне дасіх вельмі выдатна працуе, не збіраюся мяняць, буду ім карыстацца да таго моманту пакуль не памрэ. У мяне дагэтуль быў iPhone XR і я ім таксама карыстаўся да таго моманту, калі ён не памёр. Ён згарэў у мяне літаральна ў руках. У мяне быў 6 піксель. Я таксама не збіраўся нічога мяняць, але ў мяне успухла, раздулася батарэя. Вось, і давялося купіць. Дарэчы, спачатку ўзяў сабе просто 9 піксель. А гэта было ўжо на мяжы, ведаеш, калі 10 выйшаў. І я такі гляджу на кошты 10-га. Я такі, вы are you fucking crazy просто? Вы нармальныя пікселі? А ён каштуе даражэй за 17 iPhone базава. 128 гігоў у пікселя 10-га каштуюць больш, чым 256 у 17 iPhone. Каштуе, уяві сабе. Гэта піпец. Я такі, я ўзяў 9, пахадзіў пару тыдняў і вярнуў яго просто назад у краму, ўзяў 9А, бо 9А гэта атрымліваецца больш танны. Ці? Больш танная версія, але я не бачу абсалютна аніякай розніцы. Гэта вось тая ж самая гісторыя, як iPhone і iPhone Pro. Вось ёсць зараз 16 Pro і 16 просто. І я вось, там розныя камеры, усё. Але вось у звычайным камеры розныя. У звычайным карыстанні, нават калі ты просто вось, і ты звычайна, ты вось, калі ты не фотограф, які вось прафесійна здымае на iPhone, такія існуюць, то я не бачу ніякай розніцы. Тыпу, табе, каб рабіць фотаздымкі лічыльнікаў, любая камера падыдзе, а хутчэй за ўсё ты будзеш рабіць гэта і фоткі тваей серашчай сабакі. Таму вось неяк так. Сяручы случай. Насамрэч так. Няма сэнсу, калі няма розніцы, навошта плаціць больш. І у мяне ёсць знаёмы, які таксама злез з пікселяў. Не гомзік. Не, гэта, я думаю, ніколі не злезе. Ён злез з пікселяў, купіў сабе 16 Pro, такі, там праз кошты. Просто праз кошт. Ўсё ж такі бабкі, яны вырашаюць. Хочацца сказаць, што 16 Pro таксама каштуе, як ебанае крыло ад самалёта. Ён казаў, я набываю сабе смартфон раз у 5 гадоў, і ён хоча браць сабе девайс. Тая ж самая логіка. І ён такі, я паглядзеў проста кошта на дзесяткі, і такі, да нахер мне гэта трэба, я лепей возьму сабе iPhone, і там, прынамсі, ведаеш, хоць адрамантаваць яго будзе прасцей. Ось. Чым з пікселя паспрабую яго адрамантаваць, калі не... А то я паспрабаваў адрамантаваць свой 6. Ага. Вось, што у нас там далей? Айфоны. Мы пра айфоны казалі, так? Вось. Всё, цэны выраўніліся. Сярэдні бюджэт на мабілы 500 евро, $500, в залежнасці, дзе ты знаходзішся. Сярэдні. Бюджэтны 300? Я некалькі дзён 300, некалькі дзён таму быў у краме Сінукай, гэта тыпу накшталт нашай Омы у Літве. І там ёсць тыпу аддзел з тэхнікай, я зайшоў, а там прадаваліся нейкія Xiaomi па кошце тыпу 360 евро ці нешта накшталт таго. І ён стаіць на стэндзе, я яго разблакую, а ў яго экран разблакуецца з лагамі, тыпу ведаеш, там тыпу 15 фэпасаў. Я такі, заебісь, я набываю новы тэлефон, каб ён адразу лагаў атрымліваецца. Я памятаю, калі флагманы каштавалі пад 400 евро, і людзі такі, як дорага! Самсунгскія, напрыклад. Стой, напэўна, не Samsung заўжды каштавалі як... Samsung больш каштавалі. Але Xiaomi якія-небудзь умоўны, флагманы калісьці каштавалі па 400-500 евро. Так, а цяпер, калі ты хочаш проста ўзяць мабілу, каб яна цябе не бясіла, вось лагамі, як ты кажаш, 500.
Ну а калі ты знаходзішся ў нейкай экасістэме, тады нашмат болей. Да, дакладна. Apple, дарэчы, чакае ў наступны год павелічэнне прыбыткаў на 10-12%. Вось. І ў тым ліку і у падпадзела з мабіламі. Таму што, нягледзячы на тое, што яны скасавалі вытворчасць iPhone Air, звычайна iPhone это прадаюцца нармальна. Прадаецца да сіх iPhone 15, прадаецца да сіх iPhone 16. У некаторых крамах можна знайсці нават iPhone 14 па не вельмі высокіх коштах. Я некалькі дзён таму, калі быў у гэтым сінукай, я заўважыў, што там прадаецца iPad 10.2 2019 года. Ведаеш, які кошт? 199 еўра, ён новы. Ось, але я не разумею, навошта прадаваць нават новы планшет, на які не выходзіць болей абнаўлення аперацыйнай сістэмы, таму што ўжо 6 год прыладзе. Але, ну, тыпу, да, больш-менш. Мне, дарэчы, вось у мяне iPad 10.2 2019 года, яшчэ з кнопкай вось гэтай. І я ім да сіх максімальна задаволены, ён у мяне да сіх працуе, на ім чытаю коміксы. У мяне быў такі iPad, ну, я не памятаю, ці такі, але таксама з кнапулькай. Вось, і гэта найлепшы планшет, які я ўвогуле... Адзіны планшет, які я карыстаю, і у мяне быў дагэтуль планшет, адзін з першых планшетаў на андроідзе, Pocketbook U7 ён называўся, вось, ён быў танны, ён тыпу там каля $200 каштаваў. Гэта была цацка тыпу просто пасядзець на кібеле, ведаеш, і пагуляцца во што-небудзь. Вось. Таму не, да сіх вось ці што мой iPad адпрацаваў на 10 з 10. Вось я ведаю, які я iPad наступны буду браць для вось усяго гэтага туалетнага геймінгу і для таго, каб чытаць коміксы з кніжкамі. Я возьму сабе iPad mini. Ну, файная штука, так. Вось. Маленечкая. Што яшчэ? У каго яшчэ таксама ўсё добра? Добра ўсё у Nintendo Switch з іх Switch 2. Казалі, што гулень няма, ўсё такое. Вось. На дадзены момант менш чым за паўгода разышлася кансоль болей чым на 10 мільёнаў прыладаў. Гэта ўжо ў 2 разы болей, чым у Steam Deck, ці што. Асабліва моцны попыт ён фіксуецца ў Амерыцы і ў Еўропы, таму што, ну, гэта, здаецца, два самых галоўных рынка. Калі мы заплюшчваем вочы на Японію, таму што Японія гэта для Nintendo хатні рынок, ён заўжды у іх самы буйны, і там нават самыя такія прылады, якія праваліваліся звычайна ў Nintendo, напрыклад, Wii U, Wii U правалілася, але на японскім рынку яна, напрыклад, прынесла грошы. Вось. Да сіх заебенна прадаецца першы Switch, таму што ён да сіх на продажах, на яго распродажах, ён выходзіць на яго гульні, там таксама ўсё добра, і аграменная юзер-база. Вось. Галоўны хіт на дадзены момант гэта Mario Kart World, гэта таксама амаль 9,57 мільёна копій, гэта амаль дзесятка, якая распрададзена кансолей. Вось, і ты людзі, якія гуляюць, у мяне знаёмыя кажуць, што ва гульне онлайн неверагодны. Вось, што шукаецца катка тыпу літаральна за 2,5 секунды. Ты націскиваеш, і адразу цябе кідае ў паці. Вось. Donkey Kong Bonanza таксама разышлася вельмі добра, 3,5 мільёны, вось, на дадзены момант, і усяго за першыя месяцы ўсяго яго жыцця было прададзена больш за 20 мільёнаў копій праграмнага забеспячэння, то бок усіх гульняў. І ад першага свіча, і ад другога. Вельмі клёва, як яны пабудавалі стратэгію, яны атрымліваюцца, не замяшчаюць адну кансоль другой кансолью, яны просто выпускаюць новую кансоль, і яна вельмі ціха прыходзіць на замену першай. У мяне першы Switch, у першы Switch да сіх гуляю, другі Switch буду браць толькі тады, калі памрэ першы. Лёша, патлумач мне, як нубу, у чым фішка другога Nintendo Switch'a? Гэта амаль ты же Switch, просто амаль ты же першы Switch з дапрацаванымі нейкімі штукамі. Тут важна разумець, што гэта дапрацаваны не Switch OLED, а першы Switch вось звычайны з LCD экраном.
Вось гэта Мгм. такая ультыматыўная прылада, вось гэта літаральна адзіная на дадзены момант карманная кансоль, якую ты набыў на яе гульню і без усялякага гемарроя ў яе гуляешся. Ну вось, блин, калі б Steam, ну просто па сабе уяві, калі б Steam Deck змог, ты просто достаешь з кішэні маленькую такую пиздюлінку і запускаешь новый кіберпанк. Switch Lite. Я такі... Ну, Switch Lite няма кіберпанку, але ну вось тыпу Switch Lite гэта вельмі маленькая кансоль, якая памяшчаецца ў кішэню. Просто ў звычайную кішэню джинсаў. Вось, і гэта вельмі зручна, таму што ты можаш, гэта вельмі забытае вось пачуццё таго, што ты можаш узяць кансоль, пакласці яе ў кішэню, сесці, напрыклад, у таксоўку ці ў аўтобус, дастаць яе і 20-30 хвілін пагуляцца ў яе. Ці дастаць яе і пагуляцца ў чарзе, пакуль ты там чакаеш калонаскапію. Вось, тыпу, розныя юзкейсы бываюць у гэтым плане. Не адпускае цябе гэта тэма. І ультыматыўнасць Switch 2 якраз такі ў тым, што яна не Steam Deck. Яна не вось гэтага памера, яна тонкая. У яе ці што можна адсцягнуць джойконы, пагуляцца. Ну, гэта не вельмі вялікі юзкейс. Я, здаецца, за ўвесь час разы 2 гуляўся з іншым чалавекам вось на гэтых маленькіх джойконах. Я 90% часу гуляў у партатыве, і зараз, хутчэй за ўсё, калі памрэ мая кансоль, я буду чакаць, калі выйдзе Switch 2 Lite. Таму што мне не трэба, ну, тыпу, я не карыстаюся тым, што я яе падлучаю да тэлека. Ясна, зразумеў. Ты аж яйцы толькі ў профіль. Так. Файна. Я спрабаваў граць у Зельду. Ну, нешта мяне просто... А ў якую? Надоўга не хапіла. Я не памятаю. Гомзік, прывет. А на якім? Там две. Першы, у яго быў першы тады Switch. Там просто выходзіла Breath of the Wild, якая просто, як па мне, фантастычная, асабліва калі табе падабаецца Red Dead Redemption, то вось Breath of the Wild, з яго можна абканчацца. А Tears of the Kingdom, пры тым, што я ў яе нагуляў 160 гадзін, вось, яна ўсё ж такі, мне здаецца, крыху слабее, таму што яна больш пра тое, што вось гэта вось літаральна песочніца. Там, тыпу, не такі жывы. Хаця мір таксама жывы. Ну, я не ведаю, тыпу. Я не ведаю, чым яна мне дакладна настолькі моцна, не настолькі моцна спадабалася, як Breath of the Wild, але... Струк ведае. Ну, тыпу, вось у маім жыцці тады ёсць 2 чалавека, якім не спадабалася Зельда. Гэта ты і Вадзім. Таму што нават, я памятаю, IT-барада прыходзіў у першы гікаўскі і казаў: «Божухна, навошта мне гэтая ваша Зельда і ваш Switch, калі ў мяне ёсць на тэлефоне Genshin Impact». Пасля гэтага ён набыў сабе Switch OLED, і вось я магу зараз дастаць Switch, паглядзець, колькі гадзін у яго нагулена. Таксама, тыпу, 100 плюс у яго і ў першую і другую частку нагулена. Таму ўсё ж такі гэта, да. Ну, я, напэўна, ўсё ж такі больш за кампом люблю. Не знаю, можа сама канцэпцыя, ведаеш. Не знаю. Я люблю... Не будзем пра мяне. Я люблю гуляць лёжа. Таму вось за кампом... Ой, не, мне цяжка. Ну, хер яго ведае. Мне рукі зацякаюць. Гэта ты стары просто, стары хер. Ну, і... Праўда. Microsoft таксама гэта ўсё падтрымлівае 3 навіны пра справаздачы, але ў іх не ўсё так відавочна, як у Apple, і не так відавочна, як у Nintendo, таму што агулам Microsoft рапартуе пра добрыя вынікі першага квартала 26-го года. Вось агульная выручка 77,7 мільярдаў даляраў, гэта на 18% больш, чым год таму. Чысты прыбытак вырас да 27,7 мільярдаў. Вось, рост ідзе за конт сегменту Intelligent Cloud, Azure, і вось усё гэта, яно ўвогуле паднялася на 40%.
Гэта робіць вось на дадзены момант гэта драйвер росту болей чым Windows. То бок упершыню ў жыцці Microsoft нешта прыносіць болей чым Windows, Microsoft 365 і гэтак далее. То бок вось усе гэтыя воблачныя тэхналогіі гэта топ-1 на дадзены момант. Але я абсолютно згодны. Трэба сказаць, што на гэтым фоне все, што сувязана з геймінгам у Microsoft выглядае, не вельмі добра, я б нават сказаў кепска. Вось, таму што Microsoft Gaming разам з Activision, якой яны набылі, ён упаў на 2%. Я хочу нагадаць, што туды ўваходзіць King, туды ўваходзіць Call of Duty, туды ўваходзіць World of Warcraft, то бок там даволі буйныя такія штукі, якія прыносяць усяго у плане грошай. Продаж кансоляў Xbox абваліўся на 29%. Гэта таксама epic fail. І мне здаецца, што болей выстреліць у ногу, чым падняць кошты на кансоляў да тых коштаў, якія яны зараз паднялі, што Xbox Series S каштуе як PS5, пры тым, што ён у 2 разы слабейшая за яе. Вось. Нязначны рост контенту і сервісаў плюс 1%, і гэта з тым, што яны паднялі на 50% Game Pass. Гэта таксама выглядае вельмі драматычна, таму што ад Microsoft ад гульнявого падпадзела патрабаваў да 30% прыбытковасці за гэты год. Гэта трэш, таму што я карыстаўся Game Pass'ам, я ім больш не буду карыстацца, бо няма сэнсу. Я вось апошні месяц ім карыстаюся. Няма сэнсу, за такія грошы я лепей набуду сабе гульню. Так, таму што ў сярэднім на геймпасе, калі я яго набываю спецыйна, каб прайсці адну гульню, ён зараз каштуе 20 €, я праходжу адну гульню за месяц і пасля гэтага скасоўваю падпіску і забываю пра яе на 6 месяцаў. Кароче, А маглі б пакінуць бы. Не атрымалася агулам у Філа Спенсера перагарнуць вось дагары нагамі ўсю індустрыю з геймпасам, таму што яны такія тыпу вах, гэта ўсё, гэта вось проста рэвалюцыя, як яны казалі. У выніку што мы пабачылі, што як на словах ты леў таўсты, а на справе хуй таўсты. Цяпер у выніку, глядзі, каб мне працягнуць граць у Stalker 2, які я граў на геймпасе, калі ён яшчэ не каштаваў, каштаваў 2 разы меней, мне трэба заплаціць не нашмат меней, чым бы я яго набыў бы ў Steam. $50, мне здаецца, каштуе там. Так а падпіска колькі? 20. Падпіска таксама дарагая. 25 Ultimate каштуе зараз. Разумееш пра што? Я з тым бесплатна запускаю, могу там у любы момант пагуляць, а тут плаці. Я такі, тут ужо я бы падумаў бы. Будучыня Microsoft ляжыць у хмарных тэхналогіях, у агентных аперацыйных сістэмах і ва ўсім гэтым. Я не ведаю, што яны будуць рабіць з напрамкам Xboxа, наўрад ці яны яго зачыняць цалкам і ўсё, і пахаваюць яго, і там хутчэй за ўсё яны пахаваюць Xbox як жалезяку. Xbox гэта будзе сервіс, які ты набываеш падпіску, і ён прыносіць там 1-2% у год і нармальна. Тыпу, яны гэта трымаюць болей як такую на вокладцы просто, тыпу, глядзіце, у нас яшчэ ёсць і геймінг. Вось я неяк так гэта бачу. Для портфоліо. Так, вось літаральна толькі для гэтага. Мне, дарэчы, гэта хацеў табе распавесці на частцы для Патрыёна, але забыў. Зараз распавяду. У мяне з'явілася... Гэта нармальна, што ў мяне з'яўляецца латэнтнае жаданне што-небудзь агучыць. Гэта значыць, што ты латэнтны агучкер. Вось нешта накшталт такога. Я гляджу, гэта Гомзік падбівае, таму што ён, мне здаецца, у апошнія 2 тыдні неяк звар'яцел, у яго амаль кожны дзень. Ён посціць, тыпу, я гэта агучыў, я гэта агучыў, я гэта агучыў. Ён і яшчэ агучыць адну стужку. Я яго ўзяў. Цікавенька. Наконт... Нормально, чаму? А што ў гэтым дрэннага? Ты ж даўно ўжо хацеў. Учора глядзеў голы пісталет, дарэчы. Ваше ўражанне? Я, па-першае, яго глядзеў у кіно
Вось я про гэта тут дарэчы распавядаў, і я яго глядзеў другі раз, я яго глядзеў на ангельскай мове з літоўскімі субтітрамі ў першы раз, а у другі раз я яго спецыйна глядзеў на беларускай, каб зразумець, ці ўсё правільна я зразумеў у першы раз, таму што я памятаю, што мяне быў незразумелы жарт з стулам, калі яна сыходзіла са стулам. Вось. Ну, гульня слоў. Мы згубілі падчас перакладу некалькі жартаў. Ну, я не магу сказаць, што яно там нешта крытычна гэта выглядае. Яно не крытычна, але ёсць адзін жарт, а я таксама думаў, і што рабіць там, дзе sparkling water, і яму падаюць яму даюць ваду з бенгальскім аганьком. Агнём, да. Ну, гульня слоў sparkle, ведаеш, і я такі, ну, а як зрабіць так, каб не было дысанансу паміж тым, што ты чуеш, і паміж тым, што адбываецца на экране. Вось як гэта зрабіць? І мы сядзелі таксама, мы рабілі сумесны прагляд яшчэ першага варыянту, то бок то, што зараз у вольным доступе, гэта ўжо падпраўлены варыянт. Вось, мне здаецца, так заўжды. Ну, зачастую, бо ж Вендета таксама правіцца, Вендета будзе перзаліта. Дарэчы, Вендета таксама паглядзеў. Ноччу лежачы вось так вот на тэлефоне. Нормас, люблю такое. Вось. Ну, ёсць такія вось моманты. Як зрабіць, я не ведаю. Вось. Гульня слоў поўнае дзярмо. Ненавіджу. Ну, там это як, дарэчы, глядзець, як я сустрэў вашу маму у агучцы і у гэтым у арыгінале. Таму што гэта проста два розных серыяла максімальна. Ну, кажуць, што вельмі добрая украінская адаптацыя на украінскай мове. Ніколі па-украінскі не глядзеў, таму самае найлепшае гэта глядзець яго ў арыгінале і проста врубіць знізу субтытры на той мове, якую ты разумееш добра. Усё. Мне здаецца, ніхто не агучваў і не рабіў субтытры, як я сустрэў вашу маму на беларускую. Таму што там проста працы піздос колька. Я не ведаю, як гэта ўсё перакласці. Там 9 сезонаў. Я не ведаю таксама. Ну, за грошы, ну, сэнсе, збіраеш грошы і даеш, тады яно ўжо 100% будзе перакладзена. Бо калі рабіць гэта ў адзін лычы вольны час, у цябе гэта, мне здаецца, перагарыш. Ну, ты перагарыш проста хутчэй, чым гэта зробіцца. Я ведаю. Ось, прасцей проста на аутсорс ужо аддаць такія рэчы, каб ужо. Не, ну слухай, ну ты вось сам, я памятаю, ты агучваў Afterlife. Я дзякуючы цябе я не перакладаў. Я не перакладаў. А ты не перакладаў яго? Гэта не мой пераклад. Я заказваў. Я ж казаў, я даваў нам на усялякія трэшовыя камедыі, там мой пераклад. Дыктатар мой пераклад за апошні. Ну, всякое такое, ведаеш, то, што мне по фану рабіць. То, што, як тебе сказаць, карацей, там, дзе можна аддаць, там, дзе я не тое капу... Давай так, у мяне так. Тыя рэчы, якія бы мне хацелася б агучыць, я стараюся аддаваць, ну, плаціць грошы людзям, якія прафесійна займаюцца перакладамі і, ну, ладно, вось. А ёсць рэчы, якія я яшчэ хачу і перакласці сам. Вось, ну, то бок... такая вот штука. Да і я не той, каб добры перакладчык. Насамрэч. Таму тут лепей уже звяртацца па дапамогу да іншых. У вас там свой метасусвет. Я просто у тваёй суполцы состаю час ад часу. Я гляджу, што ты перакладаеш, што ты выкладаеш. Мне здаецца, я наверх усе яшчэ і твае ролікі гляджу, якія ты выкладаеш у Instagram, у TikTok. Вось, я гэта актыўны спажывец, я бы сказаў. Ну, дзякуй, мне прыемна. У меня ёсць яшчэ 2 ролікі, якія трэба... Мне нядаўна піша Артём такі: а ты агучку будзеш дасылаць? Я такой: якую агучку? Ён такі: ну вось, і паказвае мне то, што, ну, фільм, на які я падпісаўся разам з ім агучыць, і я абсалютна забыўся, і такі: хамуха, прабачце. А я абсалютна не ведаў. Ну, забыўся і ўсё. Дед, а то, что хочешь агучыць, да, не знаю, нормально. Калі-небудзь дайду до гэтага. Слухай, я табе пісаў і дасылаў табе, але ты быў...
я су, разумееш, вось неяк нешта я не разумею, як сабе мне хочацца, але мне настолькі боязна сабе пераламаць у гэты Так у момант. сэнсе Нейкі боязна, а што ты пачакай, я магу зразумець, калі б мне гэта казаў чалавек, які ні разу не працаваў з гукам. А ты ж з гукам працуеш, ты падкасты записываешь, мікрафон у цябе ёсць, голас у цябе ёсць і досвед у цябе ёсць праца з гукам. Што табе можа быць тут страшнага? Ты у гэтым дольш за мяне. Не, здаецца, не. Ну типу, не важно, просто ну не так першы ладно. дзень, ну окей, Ну хай так, так будзе. ладно. Ну. Магчыма, хуй ведае. Ай, ты просто саромейся. Ну, можа. Ладно, давай гэта хутка выходзіць праз 10 дзён выходзіць першыя 3 серыі Stranger Things. Па-першае, ці чакаеш, ці будзеш глядзець? Так. Ці будзеш набываць падпіску на Netflix? Не. Торренты, я зразумеў. Дзеля гэтага не, бо ну не хачу я. Я стаміўся Слухай, ад падпісак. Увесь год плаціў за Netflix, недавно вырубіў, вось, і не пакутую ніводнай... Я таксама, у меня даволі доўгі час была падпіска на Netflix, у меня была, ведаеш, ну, я насамрэч, як бы, тыпу супраць піратства, я спрабаваў такім чынам, ну, таму што мои нетфліксаўскія стужкі таксама агучвалі, вось, ну, нейкім чынам, ведаеш, такое сумленне сваё загладзіць, тыпу, ну, я у вас штосьці ўзяў, але, ну, мае 10 евро, вось, у месяц, тыпу, веш, мен на мен, а потым, ну, няма чаго глядзець абсалютна, для мяне падкрэслю, на Netflix не было нічога. Я такі, блин, я лепей HDRS заплачу грошы, але ў меня там будзе каталог і выбор усяго таго, што, ну, я змагу выбраць, разумееш, вось я за такое піратства, таму што адзін серыял на Disney, другі серыял на HBO, трэці серыял на Амазоне. Прабачце, мне 30 евро ў месяц трэба плаціць проста каб паглядзець 3 серыялы. Вы ашалелі? Я маю вольны доступ да файнага пірацкага каталогу контента. Ну навошта? Я з торрентаў помпую, мне похуй. Ну, тым больш. Мне, я вось... Неяк, ну вось я хачу зараз пераглядзець, вось хутка выйдзе 9 сезон клінікі. Ой, я боюся. Дзе баюся. мне яго паглядзець? Дзе? Ну, тыпу, мне шукаць зараз сервіс. Ну, яго няма на Netflix, яго няма на HBO. Там, здаецца, ну, гэта а нейкая шляга ёсць... ад Paramount будзе. Так, Лёша, ёсць яшчэ штукі, якія выключна ў ЗША ці Канадзе працуюць. Так. Як Пікок, напрыклад. Вось я агучваў і перакладаў, дарэчы, Крыса. Усе дагэтуль ненавідзяць Крыса мульцік. Ён жа выхадзіў на нейкім там амерыканскім сервісе Comedy Central, на які нават падпіску я не магу набыць. Ну, тыпу, так, окей, вось вам піратства. Дарэчы, файны пераклад і агучка, глядзіце па-беларуску. Гэта адна з прац, якімі я ганаруся. Там насамрэч круто выйшла. Пра што гэта я? Актрыса Мілі Бобі Браун, гэта якая грала Eleven у Stranger Things. Яна абвінаваціла Дэвіда Харбара, гэта мужик, які граў яенага бацьку. Так, я памятаю. Вось. У тым, што ён яе пераследуе, у тым, што ён яе травіць, скуець, і у тым, што ён сябе непрыстойна паводзіць. Усе сродкі масавай інфармацыі пішуць пра тое, што гаворка не ідзе пра нейкія сексуальныя штукі, то бок гэта не непрыстойная паводзіна ў плане ён дастаў струк і пачаў яго мастурбаваць побач з Мілі Бобі Браун, але нешта вось такое паміж імі адбываецца настолькі, што нават на здымачнай пляцоўцы побач з Мілі Бобі Браун заўжды знаходзілася дзяўчына, якая прадстаўляла яе інтарэсы і якая заўжды там знаходзілася, каб ён да яе не прыставаў. Гэта нейкія... Я не разумею слова прыставаць у гэтым сэнсе, калі гэта не сексуалізаваны гвалт. У сэнсе прыставаць. Ну, у іх яны акторы, яны прафесіяналы, у іх ёсць нейкі свой там прафесійныя адносіны. Ну, можа быць, ён паводзіцца як мудак. Ну, так, ну, окей, тады... Калі я шукаў інфармацыю па гэтай навіне, Нью-Йорк Таймс пісала пра тое, што гэта, вось, дакладна слова булінг было, што ён яе буліў.
Ну, давай так. Ён 50гадовы белы мужик. Цалкам зразумела, што ён можа сябе так паводзіць. Не ведаю. Ну, мы ж не ведаем. Усё і праўда мы не ведаем, мы людзі маленькія, разумееш. Так. Ну, хочацца на гэты конт сказаць адно. Як добра, што ўжо 31 снежня Stranger Things цалкам скончыцца, вось, і Мілі Бобі Браун ужо болей ніколі не будзе здымацца з Дэвідам Харбарам. Я памятаю, нават засмуціўся, што гэта сама выходзіць 5-й сезон, што гэта вся каніцельня скончылася на 4-м сезоне. Я такі, блин! А потым, калі пабачыў хранометраж, ты бачыў хранометраж? Так. Блин! Апошняя серыя будзе ісці 3,5 гадзіны. Я ненавіджу сённяшнюю кінаіндустрыю за тое, што раней можна было укласці ў 1,5 гадзіны, расцягваюць на 3. Ну, блин! Ну, таму што гэта ж канкураванне за тваю увагу, гэта магчымасць прадаць рэкламу, гэта адбіць падпіску і гэтак далей, і гэтак далей. Таму яны ж нават здымаюць гэтыя серыялы зараз. Вось, напрыклад, калі ты паглядзіш вось на прыкладзе кіно, вы агучвалі гэты голы пісталет. Ты заўважыў, што ён знят як тик-токі? Там сцэны літаральна ідуць па адной хвіліне, яны мяне змяняюцца кожную хвіліну, у кожнай сцэне ёсць хук, у кожнай сцэне ёсць панчлайн і гэтак далей, і гэтак далей. І толькі вот праз іх ідзе агульная думка нейкая. То бок яно ўжо меней знята як кіно. Мне здаецца, што калі вось зараз пачаць рэзаць голы пісталет на кавалкі выкладаць у тык-ток, гэтыя відосы неблага будуць заходзіць. Можна, я 3 штукі нарэзаў. Дзеля справядлівасці першыя 3 голых пісталеты прыблізна тое самае сябе прадстаўляюць. Ну, так. А там таксама 3? Так. Я думаў, 1. Не здаецца, яшчэ 2 не глядзеў. З Леслі Нільсонам, па-моему, 3. Блин, 3. Я ў дзяцінстве просто абажаў у фільме з Леслі Нільсонам, але... А можа, я ўсе 3 глядзеў? Можа, трэба просто гэта пераглядзець? Яны, слухай, яны падобныя, і там ты можаш і не зразумець, што ты глядзіш. Ну, ты яшчэ яго глядзіш, ведаеш, у паўвока заўжды. Ты ж яго врубаеш і нешта сваё робіш. Слухай, я хочу расказаць пра Naked Gun, гэта можа таксама пайсці на Patreon. Я не буду порхацца з тым, каб гэта монтировать. Ну і добра. З Naked Gun вельмі цікавая гісторыя. Моя уласная асабіста адбылася. Я калі даведаўся, што выходзіць новая Naked Gun у 25-м годзе, я такі, гэта будзе агучана па-беларуску па любасу. Або я, або з кімсьці разам, але гэта мусіць быць. І я, як толькі з'явіліся субцітры, я напісаў перакладчыцы, кажу, рабі, вось табе, мае грошы, дай субцітры. Я гэта ёй напісаў, яшчэ не паглядзеўшы, не было лічбавай копіі. Вось. З цягам часу яна з'явілася ў інтэрнэце. І я паглядзеў. Вось. Я паглядзеў, і я вельмі расчараваўся. Расчараваўся? А мне так спадабалася яна. Я такі, мяне не чапанула максімальна на той момант, калі я глядзеў. Я такі, ну, фуфло. Не тое. Потым, калі даслалі субцітры, мы пачалі працаваць над фільмам, я пачаў нармальна, уважліва, без мабілы ў руках глядзець гэты фільм, і я такі, так гэта тое ж самае. Літаральна, гэта тое ж самае. Той стары голы пісталет, па якім ось я сумаваў, які вот такі вось абсурдныя пародыі на ўсе гэтыя дэтэктывы і баевікі, якіх вось нам бракуе. Я такі, божа, гэта геніяльны фільм, я хачу яшчэ. Блин, я такі... Круто, што цікава, як яны ввогуле Ліама Нісона просто зацягнулі туды здымацца. Мне у меня ёсць тэорыя, выключна пра... Ці што, Ліам Нісон гэта чувак, які здымаўся ў ролі Квайгона ў «Зорных войнах». Ён усё жыццё граў сур'ёзныя драматычныя ролі. Ён знакаміты вось гэта. Я не ведаю, хто ты, але я знайду і заб'ю цябе. Так, гэта ж таксама дакладна ён. Гэта ён. Это дзяўчына з татуровкай. Не, я буду, гэта іншы фільм. Ну, карацей, сур'ёзны фільм, не хахашечка.
Вось. I will find you and I will kill you. І яго там голос такі просто максімальна. Так. Вось. Блін, а што гэта за кіно было? Я дакладна памятаю. Ну, я яго таксама глядзеў. Там яго дашку ці каго там Так. шукаў ён чалавека, карацей. Вось. І Дзяўчыну ён шукаў. у мяне... Што? Дзяўчыну ён шукаў. Вось. І у мяне гісторыя, чаму ўзялі яго на гэтую ролю, бо падобныя імёны. Ліам Нільсэн, Леслі Нільсэн і Ліам Нісэн. У іх і так супала, што у яго зараз узрост прыблізна такой жа, як быў у арыгінальных голых пісталетах у Леслі Нільсена. Ну, гэта моя задумка, і я чуў таксама думку, што, дарэчы, у МРГ абмяркоўвалі таксама голы пісталет. Там Валь сказаў, што ёсць пэўны дысананс, што ты бачыш гэтага Ліама Нільсена, які ў баевіках здымаўся у дэтэктывах, такіх сур'ёзных, і ён вымушаны такога, груба кажучы, дурачка, прыдуркаватага такого прастачка граць, і ты такі, я не звыкся, дысананс. Ёсць дысананс. Але не, мне здаецца, што агулам у яго ўсё натуральна атрымліваецца вельмі. У мяне ў галаве гэты дысананс ёсць, разумееш? А сыграў ён файна, божа мой. Ну, я не ведаю, мне вельмі спадабалася, таму што я глядзеў кіно, глядзеў адразу без тэлефона, і вось гэта, я прям з попкорнам быў, вось усё гэта. Мне спадабалася. Шикаўна. Што, у нас з табой застаецца апошняя тэма. Якая? Яна пра тое, што вось не атрымалася так, што можна зволіць усіх людзей і замяніць іх чыі. Кароч, ёсць кампанія Вайсер, якая зрабіла аналітыку наконт 2,4 мільёнаў працоўнікаў і выявілі даволі парадаксальную тэндэнцыю. Частка працоўнікаў, якія кампаніі звольнілі, яны павяртаюцца на свае месцы, таму што вельмі простая прычына. Нельга звольніць, напрыклад, 4 чалавека, пасадзіць аднаго чалавека са штучным інтэлектам, каб ён іх замяніў. Вось, гэта самае простое з таго, што мы робім якую выснову. Прычына вельмі простая, таму што штучны інтэлект, ён толькі на прэзентацыях выглядае і працуе вось так, як яго сабе ўяўляюць. На дадзены момант каля 95% кампаній, якія моцна пачалі ўводзіць штучны інтэлект у бізнес, гэта важна, на замену супрацоўнікаў, а не проста ўводзіць яго ў бізнес, яны даведаліся аб тым, што гэта ніяк не ўплывае на фінансавыя справаздачы. Яны не зарабляюць банальна болей грошай. Хто б мог падумаць, што сырая новая тэхналогія, не абкатаная, не адпрацаваная, як працуе праз інструмент сраку. для працы шыі, гэта клёва. Я на працы карыстаюся шмат рознымі штучнымі інтэлектамі, у мяне даволі шмат розных падпісак на гэта ўсё, плюс у мяне падпіскі ад працы ёсць на гэта ўсё. Я там, напрыклад, на працу у мяне ёсць падпіска на 11 Labs, і іх там апошняя мадэлька, дарэчы, у падкасці «Мой родны гук» яны, дзякуючы гэтай мадэлі, рабілі агучку часткова нейрасецевой голас дзяўчыны, якая там распавядала. Дарэчы, няблага выйшла, я б сказаў. Вельмі няблага выйшла, вось крыху ён з націскамі пакуль у яго не так, але агулам усё... Але, Лёша... Дарэчы, слухайце падкаст «Мой родны гук», мой родны падкаст. Мой родны падкаст, так. Так. Я не ведаю, як ты, я на слых адрозніваю, калі сінтэзаваны голас, калі не сінтэзаваны. Ён чуецца, асабліва вось, можа, 11 Labs, яны там, я думаю, змогуць гэта неяк пераадолець, але вось які-небудзь убудаваны ў капкаце, ведаеш, ёсць нейрасеткі. І там настолькі вось сінтэзавана ўсё. Паслухай агучку 11 Labs на ангельскай мове. Вось там ты можаш пахуець на апошняй мадэлі. Вось тое, што ў іх адбываецца з ангельскамоўнай мадэлью, яна максімальна вельмі, вось прям тыпу, якая клёвая. Я вось на слых ужо не магу адрозніць ангельскую мову ад гэтага. Магчыма, калі яна будзе занадта ідэальная тады, ведаеш. У Apple Books зараз бум таго, што там з'яўляюцца там тыпу ангельскамоўныя выдаўцы, якія валодаюць правамі на тыя ці іншыя кнігі, на выдаванне
аўдыёверсій, яны робяць вельмі хутка зараз аўдыёверсію кнігі, таму што не трэба нічога агучваць, не трэба нічога мантыраваць, ты вось так вот закідываеш і сцягваеш сабе просто назад файлы, якія просто на монтажнай стужцы просто раскладваеш, падкладваеш туды музыку, у цябе гатовая аўдыёкніга. Прадакшн аўдыёкніг скараціўся тыпу у 10 разоў. Вось. Ну, адзінае, дзе маглі нехта пацярпець, але я ўсё яшчэ ўпэўнены, што гэта ніяк не заменіць людскую агучку. Калі яны будуць укладаць у гэта грошы далей, то магчыма. Насамрэч магчыма. Яно часткова можа і заменяць, але часткова, тыпу, не тое, каб не будуць зараз з'яўляцца далей нейкія моцныя агучкеры і не будуць станавіцца інфлюенсерамі праз гэта. Яны, давай так, я ўпэўнены, што хуткім часам яны беларускамоўную агучку не заменяць, бо гэта яны не укладваюць свае рэсурсы. Але ну так, мне больш падаецца, вядома, проста самаадчуванне, што чалавек пастараўся і агучыў, уклаў свой час і свае скілы, а не просто напісаў тэкст і сінтэзаваны голас наклаў. Ну слухай. Мне гэта больш падабаецца. Вось, таму не ведаю. Пакуль мы сейф. Адзінае, што зразумела, усіх звольніць і замяніць на ChatGPT ўсё яшчэ не атрымаецца. Таму гэта не ссыце, ўсё нармальна. Як бы камусьці гэта не хацелася... Ну, джунам ужо складана знайсці працу. Трэба ўжо быць самому як мідл, як мінімум, каб на цябе пачалі звяртаць увагу. Это то, што праграмаванне тычыцца. Гэта факт. Вось. Не толькі праграмаванне ў дызайне, напрыклад, тое ж самае. Джуніор-дызайнер, бо больш не існуе як клас. І ўвогуле, паколькі дызайнеры, яны больш завязаны, раней былі на хардскілы, то бок у дызайнераў раней было вельмі важна тым, што ты ўмеў карыстацца тымі ці іншымі аплікацыямі для стварэння дызайну. То бок там, напрыклад, After Effects, напрыклад, Figma, напрыклад, Photoshop і гэтак далей, і гэтак далей. Зараз гэта размываецца, зараз ужо ніхто не патрабуе ад цябе таго, каб ты, напрыклад, калі ты ўжо там 5 год адпрацаваў у фотошопе, ніхто не будзе глядзець увогуле, як ты працуеш у фігме. Нават ніхто не будзе правяраць, ці ўмееш ты ў ёй працаваць. Вось. Але пры гэтым ты ўжо павінен ведаць тыпу пласт таго, што ведае такі даволі крэпкі джун, каб цябе ўзялі на хоць якую пазіцыю. Цудоўна. Таму вось так. Хутка мы, здаецца, джуноў яны не знікнуць, але яны будуць вельмі маленькай такой праслойкай, якую вось нам трэба навучыць чалавека, мы вось возьмем самага адукаванага і будзем яго навучаць. Гэта так будзе працаваць. Ну, тебе яшчэ была навіна пра мульты, якія намаляваныя штучным інтэлектам. Ты дасылаў. Ой, слухай, дакладна, я яе прапусціў. Вось тут я буду... Давай, скончым гэта на пазітыўным. Disney рыхтуе свой сервіс для генерацыі шыі відэо з персонажамі кампаніі. Ненавіджу гаўно, блядь. Мне больш падабаецца, што яны гэта робяць, просто заплюшчыўшы вочы на аўтараў, якія калісьці працавалі над гэтым. Ну ім жа паебаць на аніматараў, якія там малявалі ўмоўны мульцік Мулан. Людзі душу укладалі, а вы зараз... Так. Не, гэта фуфло. Я супраць. Мяне, карацей, дашло до такога, што я такі, калі бачу нейкі аккаунт, ну, рылсы, ведаеш, гартаеш, і там, калі коцікі пачынаюць, там, пу-пу-пу-пу-пу, я такі, типа, блок, бо, ну, гэта ўжо... Таксама зараз непрымальнасць шыі контента ідзе. Я вось усё, што зараз патрапляецца. Гэтай Сора, вторая, якая зараз узарвала ўсё, з яе вельмі лёгка навучыліся выдаляць вось гэтую ватермарку. Так, літаральна 2 секунды дзесьці ты не разумееш, нейрасетка гэта ці не нейрасетка. Пакуль нейкая дзіч не бачыш. Так, ну а потым ты просто можаш нават прыглядзецца, бачыш артефакты ці нешта такое, ты разумееш, што гэта нейрасетка, і гэта цалкам просто ў гэты же момант ты гэта праліставаеш. Ну ось у мяне абсалютна такое. Я яшчэ магу жыць, ведаеш, з 2D,
Ну, у сэнсе вось якая-нибудь вокладка бачна, што яна згенераваная, так вось я быў на курсе по беларускай мове недавно, то бок там рэпетытар выкарыстоўваў вокладкі, якія ён згенераваў 10. Ну там было бачна. Вось я такі, ну для твайго ўласнага карыстання, для свайго курсу ты можаш як бы так зрабіць, і хай там дзесьці штосьці крыва, там ведаеш літары, там ведаеш такія паплыўшыя, пляваць на гэта. Окей, добра. Ну вось я не больш гэтага. Мне падаецца, я яшчэ не скора змагу звыкнуцца, асабліва, калі з цябе Disney бярэ грошы за падпіску, каб што? Каб паказваць табе вось гэты нейраслоп, які яны нагенерылі невядома кім, невядома як і невядома навошта. Ну ладно, мы ведаем навошта, але мне просто неяк непрыемна само адчуванне, што табе як нейкай карове, ведаеш, просто суюць на вось гэта мы нагенерылі, мы нагаўнякалі, просто давай нам увесь свой час, давай нам усю сваю увагу, мы табе яшчэ больш коцікаў нагенерым, толькі глядзі, толькі лайкай. Да ідзіце ў сраку. Гэта мне нагадвае, памятаеш, былі гэтыя арты прадавалі NFT. Вось здарыўся бум NFT, і гэты ёбаны NFT пачалі суваць вось куды толькі заўгодна. Усё было з NFT. Год усё было толькі з NFT. Дагэтуль вось так же сама можна ўзгадаць, я не ведаю. Бум доткомаў. Усё было вось інтэрнетаўскае. Везде, блядь, подрубалі інтэрнет, гэта было абавязковае. MMORPG, дарэчы, так з'явіліся, і бум MMORPG здарыўся. Гэта адзін з добрых прыкладаў. Тое ж самае з блокчейнам. Тут вось колькі аплікацый з блокчейнам было, і вось усё гэтае таксама. Ідзіце нахер. Ну шмат думак трэба нейкую выбраць. Глядзі, генерацыя капец якая дарагая. Гэта пажырае вельмі шмат рэсурсаў. Колькі можна ў гэта уліваць бабла? Окей, добра, вы ўліваеце бабло, як вы потым на коціках будете зарабляць? Я не разумею канцэпцыі. Ну, тыпу, вось ссора, так? Ну, ты можаш там хоць нават мульцік намаляваць сабе, але ты столькі бабла, гэта будзе каштаваць. Ну, напэўна, меней, чым нанімаць нейкіх там арт-мастакоў, так? І ўсё гэта таму, але не ведаю, мне прыемней глядзець тое, дзе чалавек уклад. Я, напрыклад, не магу глядзець, ведаеш, ёсць усялякія там усоры ці не усоры, там дзе а-ля скетчы, толькі нейраслопаўскія, то бок там нейкі панчлайны, яны просто малююць вакол гэтага панчлайны, там штучныя людзі, бабкі, нейкія дзеткі і всякае такое. Мне нават такое непрыемна глядзець. Я блакую і кажу, не паказвай мне такое. Мне прыемней глядзець на такія вось скетчы, дзе людзі, ведаеш, зняліся, патрацілі там свой час, рэсурсы і потым выклалі гэта ў інтэрнэт. Мне гэта нашмат прыемней будзе. Я максімальна згодны. Я вось зараз нават пачаў паліць, што некаторыя блогеры на Ютубе, вось яны вокладка на Ютуб з чалавекам, і вось яны сваю фотку туды генеруюць. Тыпу, яны не просто здымаюцца, а яны генеруюць сваю же фотку, хаця у цябе ты можаш взять телефон, паставіць там, не ведаю, ці камеру і зняцца. Гэта ўжо пераходзіць, як па мне, просто ў нейкі ўзровень халтуры. Я халтуру, я генеру вокладкі. У кэпкаце, дарэчы, генеру. Для ныцця забыцця. Я разумею, што... Кароче... Я з шыі аматара ператварыўся ў шыі скептыка. Вось хутка Новы год, на Новы год мы звычайна клічам IT-бараду растлумачыць пра штучны інтэлект за апошні год. Вось трэба будзе ў яго, канешне, спытаць, тыпу, чувакі, а шо там у нас? Ці што, раю падкаст «Каласы пад сярпом шыі». Беларускамоўны падкаст пра штучны інтэлект. Мяне гэта назва крыху напружвае.
Типу, шиї, Чому? забери наші А, колоси, усанься! Мяне назва пиздец раз'ёбывае. Это вельмі добра падабралі. Нікому не дамо наші Мгм. колоси. Ну так, так. Малайцы, малайцы, клёвы падкаст, таксама слухаю з задавальненнем. Агулам мы з табой па навінах скончылі. Вось, Мгм. таму усім вялікі дзякуй. Лёх, табе вялікі дзякуй за тое, што прыйшоў. было Дзякуй, вельмі што цікава. запрасіў. І дзякуй мне, што прыйшоў. Што сёння ўвогуле падняўся, бо не хацелася, чэсна кажучы, але Не, я рано падняўся. У меня як выхадным, я такі, мне трэба рабіць тое трэба падняцца. слухай, я рана». ў вакацыях зараз. Я ўжо тыдзень у вакацыях, і калі першыя дні я прачынаўся проста як звычайна ў 7 раніцы, нават калі вырубаў гадзіннік, але Мгм. зараз я ўжо спакойна магу спаць да 11. Но у мяне пасоўваецца рэжым, я таксама, калі мне не трэба на працу падымацца, у мяне пачынае там кладуся там спачатку 12, потым гадзіна, потым так, 2, так, ну так. так ось крыху перасоўваецца. Так, Потым 6 раніцы ты з папярозай сядзіш, гуляеш у Доту 2. жорстка. Дота максімальна не моя. Не зайшла. Ой. Некалькі разоў спрабаваў. Я ніколі не гуляў у Доту 2, я гуляў у першую доту у 2005 годзе. Мне малаток кажа, типу, давай у доту. Я такі, не, я спрабаваў. Ну, не маё. Пагуляў малаток для стрымоў.